Добрый день. Вітаю усіх. Перепровіряю апошнія штуки. І будемо починати. Так, добре. Добрий день усім, вітаю, вітаночки. Сьогодні ми далі протягуємо... Вітаю, Регана. Сьогодні ми протягуємо далі Divinity Original Sin 2. Ми нарешті вибралися з першої виспи. Я думав, я щиро думав, що ми це зробимо раніше. Я думав, що вона прям каратей. В моєму розумі вона була ніяк деталі, особисто другої полови виспи, я ніяк, мені подавалося, що там реально мало нема чого робити, але знову ж, я гуляв більше у ранньому доступі, і у ранньому доступі там реально було значно менше чого робити. Там був спочатку навіть лагер, ні, лагер був завжди ось цих шукачів, ось, і грифам потрібно було вирятувати, по-моєму, з лабіринту у початку вогулі. Які там знаходяться у боку, але це вже деталі такі змішані. Добренько. Що ми робимо сьогодні? У нас, давайте одразу я заскокну, і скокну за нашого Фейна. Що у нас агулом відбувається? Це те, що ми спробуємо уплити з цієї виспи. Ми з виспи там вибралися, я вас віншую, але ось така є проблемка, корабель каже нам «не». Каже нам, що хрена з 2 ти кудись попливеш, ну, як, поки що нічого не каже, але гэта карабель жывога дрэва, і нейкім чынам магістры падпарадкавалі гэты карабель сабе, і ён просто выконвае іх загады без магістра, які галоўнага магістра Даліс, наколькі памятаю, так? То нікуды не паплыве гэтая хренацень. Велічэзная, так, гэта без пытанняў, ну, тыпу, яна прям гіганцкая. Прям нават для, ну, прям гігантская. Так. Я пачынаў штосьці рабіць, так? У мяне нават далі, можа быць, квест, ну, то, каб прыдумай Леді Овар. Ну, так, ёсць гэтыя самыя караблі манувары, так? А гэта не Мен Овар, там, Леді, таму што гэта Леді Помста. Так, разобраться, як примусить корабель плыть. Так, это все квестики наши. Збегчи. Хроники все. Наши подеи. Зайшли мы у своих компаньонов? Не, пакуль не. Але я бачу десь когось. Я докладно бачу ось, Червоний принц. Червоний принц, не ожидаешь со мной походить, а? Мне с корабля красти речи складано. Им прям потрібно їх подсобрать их, так? Чудовно. Ого, 10 тысяч досвіда просто за то, что я ему сказал, давай-ка, давай идем со мною. Неблаго, подобается. Бутылечка винца. Ходишь со мною. Это не шмат коштує. Давайте-ка зараз, коли мы можем уже речи некоторые поскидывать, давайте самое тяжкое дадим. Так, отсортовать по вазе. Ты отправляешься до Червоного принца. До Червоного принца и до Червоного принца. Так-то нам попростей буде. Зелля улячэння даволі шмат. Трэба іх будзе па паці раскідаць, каб ва ўсіх было дзесьці. Ну, на панельку вынесці. Так, вось гэта чырвонаму прынцыпу. Яно ўсё роўна ўсё прадаецца нармальна, таму пакуль ідзе да нас. Ну, нормально так можно продать это все. Докладно забираем. Прям пытання няма. Вось, што увогуле? Давайте сёння у нас сёння у мяне выходны. Гэта важная падзея, таму што сёння будзе стрым гэты. Хоць я і скончыў прыкладна тады ж, калі звычайна скончываю, але пасля гэтага я займуся перакладам і я запушчу яшчэ адзін стрым, але гэта будзе пазней. То бок, як робім сёння?
скончваецца стрым як звычайна, я не вельмі мяне цісне, каб бегчы на працу. Вось, я магу спакойна скончваць, калі мне будзе зручна, то бок калі, напрыклад, там будзе нешта цікавае прям адбывацца, я магу гэта працягнуць рабіць. Але перакладам таксама патрэбна займацца, і я вельмі тарчу па перакладу, а на яго час усё ніяк не знаходзілася, вось сёння час ёсць. І мы просто пасля калі гэтых стрым скончыцца, можа быць праз гадзінку я запушчу новы стрым. 10 праз гадзінку, я думаю. Запушу новый стрим, на якім я буду сядзець займацца перакладам. Так. Давайте на нижние палубы пойдем. Ён літаральна той же самый по конструкцыі, як... А, не такі ж по конструкцыі. Ён вельмі падобны на той карабель, на якім мы былі ў папярэдні раз, на якім нас прывязлі сюды, але не, это не ён. Бутылечки. Ассистент. Ага, Далис. Безгучны монах. Тихий монах. Гэта тыя, хто па сутнасці... Тихія монахі гэта... Па сутнасці зомбі, можна сказаць. Людзі, істоты без крыніцы. Яны не могуць цалкам нармальна размаўляць так-то. Ну, вось, у іх ёсць трохі праблема. І па сутнасці пазбаўленыя душы, але і звычайна ім зашываюць рты. Не ведаю, не бачыў, я зашыты ці не, хутчэй за ўсё ёсць. Яна нахіляецца нас трохі і глядзіць нам прямо ў вочы, выглядае так, што яна жадае нам штосьці сказаць. Але сказаць нам нічога не можа. Так. Нехрен тебе отпочивать больше. Давай, ты будешь со мной. Два монаха, але монахи нічога без того, хто імі камандуе, нічога не могуць рабіць па сутнасці, яны просто прысутнічаюць. Опа, нам пашчасціла знайсці дадатковы лут. Дарэчы, пачакайце-ка, я зараз знайшоў дадатковы лут, так? А у майго персонажа ёсць Lucky Find, ці не? А, Lucky Charm, вось ён, ёсць, адзін. Просто у Ифана яго ажно 2, па ідэі ім патрэбна правяраць усё. Ну, такое. Я бы не стаў зараз переключацца полностью за Ифана бегаць. Нам трэба было бы... О, звер яшчэ, біст бегае там. Лея... Я так разумею, дзесьці будзе і Сахейла тады, правильно? Мяне толькі цікавіць, дзе Лойс. А яны ж, калі мы прыбудзем на бераг, яны проста ад нас сыйдуць, наколькі я памятаю гэтае паце. Ну, тых, каго мы зараз не возьмем, яны ўжо ўсё. Так, гэта тая Лея, якой мы дапамаглі. Гэта яна нам нашыйнікі здымала. Наколькі памятаю. Так, опа. Майткі знайшоў. Нешта такое сабе. Верхняя палуба была цікавей. Так, добра, як спусціцца глыбей? Давайте, няхай будзе з сабою. Дакладна павінен быць спуск ніжэй, правильно? Дзе яго можна знайсці? Вось он, люк.
Сама Дель? Павінна бути нейкая падказка, Даліс... Так. Я нам не даверыў сакрэт камусьці яшчэ, так? Акрамя выпадку, калі хтосьці яшчэ ўсё яшчэ ўнутры. Так, можа ў яе набыць можна нешта? Вось гэтага, мне падаецца. У нас такога заклёну няма, можна просто набыць яго, таму што у нас такога няма, але ці сапраўды яго няма. Глядзім. Ёсць, ужо вывучылі, не-не-не. У нас просто памяці не хапае гэта ўсё запомніць. Адначасова. Малы? Хан? А, ты. Паглядзі-ка на гэтую прыгожую лодку. У нас ёсць паляпшэнне, апгрейд у нас ёсць. Павінен быць нейкі шлях, каб прымусіць гэты карабель плыць, але мы не можам трапіць у пакой Даліс. Магчыма, ты заўважыш штосьці, што мы не бачым. Да гэтых дзвярэй мы ведаем, што хтосьці казаў, што яна падышла, мы знайшлі дзённік кагосьці, і што туды можна пранікнуць. Вот шкілет там ходзіць, дарэчы. І Таркін сидзіць. Ладно, гэта мы займемся трохі пазней. Я шукаю, дзе яшчэ моя каманда. Мне Лоіс патрэбная. Можаш празмаўляць са мной, калі ты шукаеш наёмнікаў. Мне ёсць добрыя наёмнікі для любога варыянта. Так, і яны ведаюць, як яшчэ атрымаць язык за зубамі. Пакуль у цябе ёсць золата, якім плаціць. Не, нам не патрэбныя наёмнікі. Гэта, я так разумею, калі вы гуляеце актуальна, калі вы не жадаеце сюжэтных персонажаў, альбо калі вы гуляеце на жалезнай воле, і вы згубілі персонажа без магчымасці яго падняць, і вы такія, ну, окей. Вось яна Сібіла. Толькі ты са мной не пойдзеш. А вось і Лоіс, дарэчы. Там усё нідзе ходзяць. Давайте просто так с Сибилой поразмовляем. Не-не-не-не, ты не идешь с нами, ты остаешься тут. Мы шукаем нашу Лоис. Лоис, вітанки. Слухай, я тебя откуда-то ведаю. Мы так просто не знайомы, не? О, є значно більше варіантів, чим у остатніх. Так. Перед нами стоїть доволі непростая задача, так? А мені треба признати, усе гэта вельмі інтригуюче. Так, сказать, что мы не ведаем, что напереди нас чакае, але мы спадзяёмся, што яна далучыцца до нас, каб даведацца. Паглядзі-ка на мяне, уважліва. Што ты бачыш? Лоіс адхіляецца назад, а яе тонкія рукі скрыжаваны на яе грудях. І глядзіць на цябе... Так. Глядзіць на цябе са сваіх цёмных eye sockets. Ну, карацей, вачэй. Значна глыбей і глыбей пасаджаная, чым тады, калі мы сустрэлі ў першы раз. Яна прыбірае частку сваіх белых волос. Як вы заўважылі, яе адначасовыя і чырвоныя, і белыя валасы. Так. І утрымлівае усмешку сваімі вуснамі. Так. Сказаць, што мы бачым прыгожую маладую дзяўчыну, у якой патрэбная ванная. Для адпачынку. Паглядзі-ка на мяне. Я выглядаю, як хадзячая смерць. Гэта ўжо не жарт, так? Ты ж заўважаеш, так? Я спадзяюся, што ты разумееш рызыку. Спытайце, што сапраўды за рызыка ўвогуле? Я чую думкі гэтай пачвары. Яна тут не для крыві, яна для болі
і для контролю, для домінування, для до повного контролю. I was wrong to think I could hold it off. I might hurt you. I might hurt anyone. Угу. Я помилялася на того, що я можу стримати гэта. Я можу нашкодити тобі, я можу нашкодити усім. Could you stop me? Really stop me if it came to that? У тебе атрымаецца спыніць мяне, калі сапраўды да гэтага дойдзе. Сказаць, што мы ўжо гэта раней рабілі, калі з Ахейлай было. Do I ever? Still sore from that one. At the time, I wanted you to defend me. I didn't realize how bad things had gotten. I know better now. Угу. У той час я жадала, каб ти мені бараніў, але зараз я разумею, што наколькі горш рэчы сталі, ну, як усё стало горш. Зараз я ўжо разумею. Something like that happens again. You do Калі what што-небудзь needs to такое be зноў done. здарыцца, Deal? табе так, табе прыйдзецца зрабіць тое, што патрэбна. Дамовіліся? Так. Well, all right then. She pinches your cheek, a sparkle in her dim grey eyes. Яна, як гэта... Я не ведаю, як гэта павінна выглядаць са шкілетам. Яна нас за шаку трошки, гэта самае, як яна... Слово не прыходзіць у галову, калі пальцамі па тыпу шчыпляе... Блін. Слово. Неважно, I неважно. knew I could count on you to murder me in a pinch. Угу. Я ведала, што магу пакласціся на цябе, каб забіць мяне імгненна. Let's go, Chief. Ідем, шеф. Добра. І ви зараз ми розберемо, що там за предмети. Басово якоїсь торкається лось, козліна неприємна. Добра, будемо ведати. Так, давайте-ка гэта у нас іде у продаж. Черепи у продаж. Що у нас ще добре продається? Тут би... Ну, у нас шмат розного, може бути єжа і, ну, поготовати там на кухні. Черві. Давайте черві гэты на продаж так само. Я не думаю, что это прям важно их с собой носить. Один з молотков можно так само, в принципе, разделить. Ими можно ж прям користаться. Давайте червоному принцу один отправиться, просто и все. Так. Гэта ўсё ідзе да Ифана. Ой, блин, я лось отправил. Яно ўсё не только шмат прям важыць, я скажу. Яно выглядае дрэнна, але насамрэч не настолькі дрэнна, як выглядае. Бутылечка вина. Это на продаж. Ифан, на. Это все отправляется до Ифана. Бутылечка воды, нехай будзе. Нам летально, нам варта было б пайсці просто пагатаваць рэчы. Зараз усё паідэнтыфікуем. Вось зараз варта ўжо па тыпу адсартаваць. Так. Конституция и бартер. Ну, ведаеце, гэта Ифан адпраўляецца. Інтэлект і гідрасафіст. Гэта Лоіс. Гэта на продаж і Ифану. Котов носіць зараз. Прям разборки катіны. Сюди бегают. Это отправляется до Ифану. Это я по помылце сюда отправил. Давайте-ка пронаем. Лоис, у тебя что? Аэратургия и меньше брони. Мы пронаем это, так ладно. Аэратургия. Покуль протрымаем, мне падаецца у нашего персонажа ніжэй узровень. Так, короче, на продаж у Ифана. Ничего такого. Не, вось Ифану апрануть. Потому что там на бартер есть пояс. У яго, конечно, накрыты зараз быў, які тэхнічна як бы лепей, але ўсё ж таки броня важна. Давайте накрыты кому-нибудь яшчэ дадзім. Я думаю, галоўнаму нашаму персонажу закінем фейну. Люцик, что такое? Что здарылася? Не дагнаў сястрычку? Не дагнаў сястрычку.
А уваги ўсё яшчэ хочацца. Being behind bars suits you, murdering scum. Так, гэта на 15, гэта на 9. О, увогуле чырвонага прынца няма ніякага. Файна. Can't you say anything Кардіса, else? так, ён прям так працяжна замяўкаў. Я не ведаю, я не думаю, што вам захапіла яго. О, вось зараз носіць за мной. Бегае і крычыць. Бяжыць, крычыць. А, гэты шлем на аэратургіі, ён патрабуе фінес. Гэта ніхто і не пацягне. А то адпраўляецца да Іфана. І на продаж. Так, чырвоны прынц. Так. You keep saying that. Гэта трошкі нават ужо лепей, чым тое, што ў яго, толькі крыта ў яе няма. І сілы не дае, і статус не накладвае. Таму не, яно як бы лепей, але не лепей. Сіла і лідарства. Плюс цэпі гэтыя. А, у нас будзе даволі складана нешта чырвонаму прынцу апрануць. Трэба будзе вельмі уважліва абіраць. Так, гэта броня на продаж пойдзе. Хутчэй за ўсё. Так, это прям дакладна на продаж пойдзе. Up like your lot did to me. А гэта на інтэлект. Дарэчы, неблагая. 740. О, гэта дакладна, вось. Гэта ідзе да Лоіс. Рэальна кату нешта прям увагі не хапае. Так, ты у нас адпраўляешся да Іфана. Зараз поўнасцю наведзем парадак у інвентары, бо у нас набралося рознага. О, гэта яшчэ лепей. Давайте-ка адпраўляем гэта да Лоіс. Так, яна дае яшчэ больш брані і дае ўжо сілу і супраціўленне зямлі. Ну, не той, каб самы ідэальны варыянт, але лепей, чым тое, што ёсць. Да, гэта дакладна. Being behind bars suits you, murdering scum. Так. Я зараз яшчэ раз перапрану, мне падаецца, так? На сілу і на і Retribution ёсць. Александра, Say anything вопратка. else? Ідзі да Лоіса зноў. If it were up to me, Ёй трошкі без розніцы, няхай у яе сіла будзе. locked up Але in разгін. here. Ідзе да Іфана. Броня Хільдура. You keep saying that. Не, пакуль не зацікаўлены. Цікава, вось гэта цікава. Мы, падаецца, у любым выпадку апранем, але гэтая броня, гэтая цяжкая броня, па сутнасці, на сілу. Яна разлічана на персонажа, які будзе стралком. Вельмі дзіўная камбінацыя. Вельмі дзіўная камбінацыя. Але ж броня. Просто броня, яна прям адрознівае, пераможам мы ці не. То бок, колькі брані у нас ёсць, гэта вялікая розніца, потому што гэта дадатковыя пункты здароўя, па сутнасці. І дадатковыя 16 пунктаў здароўя, гэта адна атака яшчэ перажыць. І меншай верагоднасці, што накладуць статусы. То бок, чым вышэй браня, тым больш ворагу прабівацца, каб увогуле пачаць накладваць статусы. А статусы накладзеныя значыць прапушчаныя хады, што губляецца яшчэ больш. То бок, а вось гэта адзін там плюс да ваеннай справы, які дае 5% пашкоджання бліжнім боем, ну, зброяй. І гэта лухта. Ну, гэта добра, калі у нас усё добра, то бок пашкоджанні яны як бы растуць. Але вось калі паглядзець, то ўсё ж такі, я думаю, варта перапранацца. А, я ж не магу перапрануць, тата просто так, а? Нагадываю, у яго поўны сет зараз тырана, і поўны сет тырана, гэта па сутнасці, як толькі я здымаю штосьці, мне патрэбна ўсё перапранаць. Ось. Чат, магчыма, зараз зробім, пакуль я тут разбіраўся, і зробім невялічкі перапынак на 5 хвіліначак, так? Як звычайна запусцім сабе рэкламу, каб пазбавіцца ад твіча, каб ён нас адчапіўся. І потым паразмаўляем з Александрам, які вось літаральна тут знаходзіцца. А, пачакайце, з ім хтосьці яшчэ. Магістр Ренлі. Добра. Александра зараз спіць. Ну, мы яго увогуле амаль забілі. Амаль да гэтага дайшло. Ладно, так, невялічкі перапынак. Мы працягнем зараз, літаральна, праз 5 хвілінчак, а я запушчу рэкламны блок. Зараз буду. I ought to check Руна you не up ўтыкаў? like Не, you не, не. did to me. Зараз буду. Magister Ranley, Corker's mate of the Divine Eminence vessel, Lady Vengeance. Enough!
behind bars suits you, murdering scum. Magister Ranley, Corker's mate of the Divine Eminence vessel Lady Vengeance. Can't you say anything else? Bloody magisters. If it were up to me, you'd be swinging from the end of a rope, not locked up in here. Magister Ranley, Corker's mate of the Divine Eminence vessel Lady Vengeance. You keep saying that. It won't save you. I ought to chain you up like your lot did to me. Magister Ranley, Corker's mate of the Divine Eminence vessel Lady Vengeance. Enough! Being behind bars suits you, murdering scum. Magister Ranley, Corker's mate of the Divine Eminence vessel Lady Vengeance. Can't you say anything else? Bloody magisters. If it were up to me, you'd be swinging from the end of a rope, not locked up in here. Magister Ranley, Corker's mate of the Divine Eminence vessel Lady Vengeance. You keep saying that. It won't save you. I ought to chain you up like your lot did to me. Magister Ranley, Corker's mate of the Divine Eminence vessel Lady Vengeance. Enough! Being behind bars suits you, murdering scum. Magister Ranley, Corker's mate of the Divine Eminence vessel Lady Vengeance. Can't you say anything else? Bloody magisters. If it were up to me, you'd be swinging from the end of a rope, not locked up in here. Magister Ranley, Corker's mate of the Divine Eminence vessel Lady Vengeance. You keep saying that. It won't save you. I ought to chain you up like your lot did to me. Magister Ranley, Corker's mate of the Divine Eminence vessel Lady Vengeance. Enough! Being behind bars suits you, murdering scum. Magister Ranley, Corker's mate of the Divine Eminence vessel Lady Vengeance. Can't you say anything else? Bloody magisters.
If it were up to me, you'd be swinging from the end of a rope, not locked up in here. Magister Ranley, Corker's mate of the Divine Eminence vessel Lady Vengeance. You keep saying that. It won't save you. I ought to chain you up like your lot did to me. Magister Ranley, Corker's mate of the Divine Eminence vessel Lady Vengeance. Enough! Being behind bars suits you, murdering scum. Magister Ranley, Corker's mate of the Divine Eminence vessel Lady Vengeance. Can't you say anything else? Bloody magisters. Конец перапынку. Вось я і паснедаў. Кадзіма сёння рэпосціў не толькі фанарт па АДС, як звычайна, але і па новаму драпежніку. А я памыляюся, ці там гэты андроід, які з ёй, з ім, ну, з гэтым драпежнікам. Ён жа гэта акторка, якая была ў Дэстрэндінгу, не? Якая грала Лу. Ну, не Лу, ну, Туморроу. If it were up to me, you'd be swinging from the end of a rope, not locked up in here. Magister Ranley, Corker's mate of the Divine Eminence vessel Lady Vengeance. You keep saying that. It won't save you. Не зусім разумею пра руны. Каб вы разумелі, руны для мяне механіка, якую я не ведаю. У гульне абсалютна. Таму што яе дадалі, я толькі ў адным праходжанні бачыў гэтыя руны. І гэта была новая штука. Яны, ну, гэта не толькі прям самае апошняе, што не дадалі, але я ўжо тады трошкі падзадзёбаўся праходзіць першы акт і дажу, о, дадалі руны і такі. Ну, добра. І ўсё. Нічога з імі не рабіў. Таморроу косплеіць Хікса без ножак. Ну, то бок, глядзіце, Кадзіма робіць са сваёй соседкай наступныя рэчы. Ён выкладвае тое, што па яго праектах, хоць як звязана тое, што яму падабаецца. Ён посціць тое, што яму падабаецца, так? А падабаецца яму звычайна тое, што яго, неяк звязана з яго праектамі, тое, што яму просто падабаецца, ён можа там ад балды просто выстаўляць некаторыя рэчы, альбо тое, што яго знаёмыя, сябры, таму што, ну, ён, скажем так, чалавек, які шануе сувязі свае, вельмі, і вельмі цёпла да іх ставіцца, да людзей, з якімі ён працуе. Чорны прынц, адпачывай. І ў выніку ён як бы у любым выпадку ён абавязкова посціць, калі ў яго знаёмых там што дзесьці хоць штосьці адбываецца. Ну вось, ён звычайна гэта ўсё, звычайна гэта не пра гэта пра нетворкінг яго, а не пра там, напрыклад, о, яму грошы заплацілі. Ось, чалавек трошкі з іншым падыходам. Ось, таму што ў асноўным індустрыі такая, о, вы мне грошы заплацілі, я буду гэта вам рэкламаваць. Кадзіма звычайна не рэкламуе тое, што не звязана з яго сябрамі. Я проста тыркала руну, дзе месца. І я пра руны, мне патрэбна тлумачэнне ўвогуле. Падабаецца стужка Кадзімы, бо не зыталі купу здымкаў прыгожых будынкаў на посціў. Так. І па сутнасці гэта яго промо на тое, што ў іх там на фестываль ён ездзіў. Я не памятаю, што там за фестываль, але ён туды прыехаў, кінафестываль, па-мойму, быў нейкі. І ён туды прыехаў і нарабіў, о, брудныя шкарпэты. Прыехаў, нарабіў фотачак, яму спадабаецца, ён па сутнасці як свой блог такі вядзе, пры гэтым ён не каментуе амаль нічога, проста на посціць. Косткі даюць фізічную браню? Цікава. Але карыстацца
Не, ведаеце што, блин, мне хочется пакрафціць нешта. У меня такое адчуванне, я ніколі не крафціў ні ў першым, ні ў другім Divinity. Ну, пару разоў нешта пакрафціў, супакоіўся, але насамрэч гэта ўсё для мяне бескарыснае. Вось тое ж самае і ў трэцім Baldur's Gate. Я амаль нічога не крафчу. Я, дарэчы, казаў, што трэба шкляначкі са здароўем раскідаць. Вось зараз гэта і зробім. А мне іх занадта шмат. Давайте 3 аддадзім каму-небудзь. Лоіс, напрыклад. І яшчэ раздзелім 3 і 4. Вось 4 гэтых аддадзім Іфану. А гэтую тройку аддадзім чырвонаму прынцу. Просто справа ў тым, што зелі здароўя не патрэбнае абсалютна гэтаму самому нашаму Фейну. Яны прям не патрэбныя. На некаторых прадметах ёсць такі кружочак у кутку. Гэта месца для руны. Глядзім. Ёсць у Лоіс 2 месца. Ёсць у Іфана 1 месца. І 2 месца ў чырвонага прынца. У Лоіс нават 3 месца. Там яшчэ жезл. Baldur's Gate 3... Ну, не, адамант зброя не лічыцца. Адамант зброя не лічыцца, таму што яна, па сутнасці, эпічная. Ну, гэта як бы як частка квеста, і гэта круто. Вось такія крафты мне падабаюцца. І ты ведаеш, што ты атрымаеш сабе нешта эпічнае, і ты на гэта намагаешся, а не просто такі: о, збяры. Ладно, калі ты гуляеш у ММОшках мне падабаецца крафціць. Таму што там ты адчуваеш сябе просто, ну, пчэламі, які сабе... Вось зараз я зраблю грошыкаў. Я малайчынка. Вось такое. А тут ты неяк, ну, не ведаю, я не зацікаўлены. Зеллі. Ну, зеллі найблагая ідэя крафціць. Дарэчы, наконт крафціць, можа быць, сабе атруціць якую-небудзь, ну, зелле лячэння, спецыяльна для Фейна. Фейну складана лячыцца. Яму складаней за ўсіх лячыцца. Але з іншага боку, ён адзіны, хто можа прыкінуцца мёртвым. Так што... То яму тое лячэнне, правильно? Давайте я разделю. Одно зелье закину Фейну. Фейн, и у тебя была штука для отруты рэчаў. Где она была? Ох, як же парадак. Добре було б парадак навести. Я реально не бачу. А, вось оно. Літерально тут було. Об'єднать з... І де у нас там? Ну, я не бачу. Гульня. Так, ось. А, у яго ёсць. У яго хапаю. Альбо гэта з усіх інвентароў, мне падаецца, зроблена ўвогуле. Так, з усіх падаецца. Так, і вось у яго зелле атруты. Так, добра. І тут у нас Александр. Давайте про яго даведаемся. Шукачы гэта тыя, хто якраз таки шукаюць новага богаабуджанага. Яны не жадаюць, каб Александр ім стаў, і яны шукаюць такіх, як мы, тых, хто з'яўляецца чэмпіёнамі багоў, то бок магаў крыніцы, якіх абралі самі богі. Шукач, яна распрастуе рукі, ну, расцягвае іх сабе. І чутно, як трашчаць гэтыя самыя joints, забыўся. Так, яна бачыць, як вы набліжаецеся. Я павінна табе, богаабуджаны. Без твоей дапамогі я бы хутчэй за ўсё яшчэ была бы вязнем тут, а не ахоўвала самага клятага Александра святога. She nods her thanks and immediately winces, laying her hand on the back of her neck. Так.
Яна ківае ў падзякі і адразу адхістаецца, як гэта? Расслабляецца і кладзе сабе руку на гэта, на патыліцу. Так. Кстати, каб яна адчыніла браму, мы жадаем зайсці і даведацца, ці ведаюць нашыя вязні, як рухаць гэты карабель. Просто глядзець скрозь жалезную браму на непрытомнага Александра. І сказаць, што ў шукачоў зараз ёсць вельмі важная манета для гандлю. Ну, па тыпу з Александра. Александра супер важная персона зараз. А Іфану не трэба па кантракце дабіць Александра? Патрэбна. Ну, тыпу, прям патрэбна. Зараз трошкі кантракт так не выкананы. Сказаць, што яна выглядае, быццам бы яе траўма. Ці яна атрымала траўму, калі пры нападзе на карабель? О, не. Яны проста... зразумеў, там была і ланцугі, яе падвесілі і... Добра, і зараз усё цела баліць. Вось паглядзім скрозь браму. Альбо здаравенную цэль на нашых спінах. Ну, гэта мы сказалі, што ў ім ёсць чым памяняцца шукачам, але гэта можа яшчэ і праблемы прынесці. Мы ўзялі іх лідара і іх галоўны карабель. Молат не будзе гэтым задаволены. Яны пачнуць на нас паляваць. Спытаць пра магістра, які там у клетцы. Яна важная? Шукач, яна кідае таксічны позірк на магістра. Не, яна проста адна з працоўных на карабле. Калі б гэта была моя воля, мы прывязалі яе да галоўнай мачты і выкарыстоўвалі яе для трэніроўкі стральбы. Але Меладі жадаем, каб яна была жывая. Меладі гэта хвароба гэтая. Так, добра, давайте захаваемся. Сказаць, адкрывай. Не. Так, не, а давайте перад гэтым мы можам паразмаўляць з тым магістрам. Яна прыглядае за Александром. Яна заўважае, як мы сочым за ёй. Яна выпраштваецца і... што? Ладно, неважно. Магістр Рэнлі. Так, свой ранг. Працуе на Леди Венджанс. Это все, и что я вам скажу. Сказаць ёй, што магчыма яе шакуе той факт, што яна праглядае за самім святым Александром. Яна нічога не... Яна ўсё яшчэ паўтарае свой проста ранг. Падняць дыпламатычна падняць свае рукі, сказаць, што нам не патрэбна, каб яна штосьці казала. І патрэбна проста слухаць. Яна замаўкае. Але настойліва глядзіць на нас. Так. Я вось не ўпэўнены.
Давайте перакананне праз інтэлект. Гэта наша самае лепшае. Мы можам паспрабаваць на яе неяк паўплываць, так? І можам паспрабаваць гэта зрабіць праз інтэлект. Паказаць на Александры і сказаць, што яна не патрэбна супраціўіцца тым, хто іх захапіў. Інакш яна можа такім чынам увогуле нашкодзіць Александру. Давайте так. Пераканалі. There's a shift in the Magister's expression. На яе твары змяняецца выраз. Then, Быццам бы яна крыху вагаецца, а потым I'm a good magister. я добры магістр, лаяльны, але далеш штосьці яна неяк змянілася. Яна гуляецца з цёмнай магіяй, як і звычайны чародзей крыніцы. Яна звычайна пела караблю. Это дазваляла ёй кантраляваць яго. Дарэчы, можна з ёй пагандляваць? Ну, такое сабе. У яе была старая гэтая кніга розных песень. Яна была заўсёды альбо ў яе руках, альбо зачынена ў яе пакоі. А стэрно... не стэрн, гэта па тыпу ў заднім баку карабля. Гэта ўсё, што я ведаю. Добра, нам больше не патрэбна. Дарэчы, люстэрка. Я думаю, трохі наших персонажаў перасеціць. Мне падаецца, не самая ўдалая. Ну, вы паглядзіце на гэтага. Фэйн. Так. Я думаю, трошки перараскідаць нашыя параметры. Я вось гэтую явіц падняў пэўны момант. Я думаю, паднізіць і інтэлект на пару пунктаў і падвысіць сабе памяць. Мне не хапае яе. Здольнасці. Некраманта у нас даволі шмат. Я думаю, можа ў некраманта яшчэ зараз перакінуць просто. Вось адсюль. Не-не-не, вось адсюль просто з абароны перакінем. На некраманта. Цудоўна. Далей. Майстар лору не патрэбна. Крадзеж. Перакананне нам патрэбна. Крадзеж у пачатку быў вельмі важны. Мы вельмі маглі бы гэтым грошы сэканоміць. Але зараз я нават думаю ўзяць Lucky Charm сабе разагнаць. Таму што розныя куфары я адчыняю часцей, чым краду. А на крадзеж мы можам кагосьці іншага натрэніраваць. Так, далей, таленты. Гэта мы пакінем, усё патрэбна. Інструменты ўсё ў парадку. Знешні выгляд застаецца як і ёсць. О, так. Это заблокуем на усялякім. Прыняць. Што з партрэтам здарылася у Фэйна? Ну ладно, спадзяюся, гэта адраматуецца. Бачыце, што я неяк зламалася трохі. Тое ж самае з астатнімі зробім. Трошкі аптымізуем, скажем так, па тое, што у нас ёсць. ПНС нам не патрэбна. Гэта, па сутнасці, губленне проста пункт для яе. Памяці ёй хапае на зараз, але я бы не супраць ёй падвысці яшчэ больш. І ў яе таксама. Блін, рана зрабіў. Вітаю, Юджин. Так. Гідрасафіст і аэратургія. Тут няма што выкідваць ёй, у яе так ужо аптымальна, так? Майстар лору пакідаем, таму што нам прыйдзецца разглядаць прадметы і хто яшчэ будзе гэтым займацца. Таленты. Дыстанцыя скруткаў і гэтых самых. І здольнасцяў. Абавязкова. Жывая броня нармальна, мнемонік дадаткова. Нармальна. Усё ў парадку. Нешта ламаюцца партрэты іх. Так. Уважлівасць. Яму пакінем, яму пасуе. Інтэлект. А ў яго ёсць што-небудзь на інтэлект увогуле? Яму ж ніякіх здольнасцяў на інтэлект няма. Ён геамансер, але мы зараз гэта прыбяром. Давайте інтэлект прыбіраем. Здольнасці з геамансера прыбіраем. Таму што я не збіраюся імі карыстацца. Прям яму хапае чаго рабіць. Так, скаундрел. Гэта дадатковы мультиплікатор крыта і далей перасоўвацца.
Ну, не ведаю нават. Давайте один пункт все ж таких у гэтых самага паляўнічага яшчэ дададзім. Таму што гэта даволі моцныя бонусы. А з іншага боку я магу проста сабе тады дальні бой разганяць. Таксама па 5% і верагоднасць крыта. Але з іншага боку, гэта будзе мультипліцироваться няблага. То бок 30% накладзена, усе бонусы накладзены на атаку, і потым толькі паляўнічы яшчэ 20% наверх. Так што не, гэта не блага, гэта не 5%, гэта больш. Чаго ён так стаіць? У сэнсе? Стаіць як стаіць. Цяжкі арбалет можа. Спрабую яго трымаць у руках. Занадта гераічна. Уху-ху-ху. Гэта яшчэ не гераічна. Зараз я пакажу, што гераічна, як гераічна выглядаць. Так, ён можа размаўляць жывёламі. А навошта яму зараз? У нас жа ёсць наш Фейн. Давайте яму перакінем на нешта іншае. Элементальны рейнджер, вось гэта. Вось, на чым стаіць наша цэль, на той мы і будзем закідваць. Наконт гераічна стаіць вось. Вось гэта. Прям героик. Якія цікавыя штукі можна будзе яшчэ за паляўнічага вывучыць. Так. Цвікі ў боты? Ну я магу забіць, канешне. Просто што не ведаю, што гэта дасць. Так, і чырвоны прынц у нас застаецца. Я спадзяюся, партрэты нам адрамантуюцца, а то яны неяк зламаліся ўсе. Сіла, канстытуцыя, памяць і уважлівасць. Вось давайте, дарэчы, чырвонаму прынцу мы возьмем гэта самае. О, яго поўны сэт, дарэчы, вельмі файна выглядае разам. На ім. Трэба будзе зараз шалом яшчэ апрануць. Сила конституции и память. Ну, яго, по-моему... Не, давайте пакуль змены адменім. Чырвонага прынца у адзінага партрэт неяк зацямніўся ўвогуле. Так, памяці яму не хапае. Здольнасці, калі яна хоць якая з'явіцца, нам будзе не будзе куды піхаць іх. Так. Давайте тады у памяць адзін пункт. З іншага боку, блин, ініцыятыва гэта верагоднасць, віца гэта верагоднасць крыта хаця бы невялічкая. Але базавыя 5%, по-моему, і так ва ўсіх ёсць, ці не? Не, я адзін пакіну. Не, я пакіну як ёсць, мне падабаецца. Геамантону ён у нас яшчэ. Але там у яго простенькая геамансія, типу накласць броню каменную. Можа быць і пакінуць. Давайте пакуль пагляджу яшчэ раз. Ва ўсіх зараз партрэты зламаліся. Так, у яго ёсць каменная броня, але, ну, гэта літаральна просто даць фізічнай броні. Вось і ўсё. Так. Дарэчы, прынцу можна зараз паказваць. У яго і так паказваецца шлем тырана. Просто там чамусьці пры праглядзе не. То шкада, насамрэч. Можна было бы пры набліжэнні паглядзець, як яно выглядае цалкам. Ладно. Тэлекінез у яго ёсць. Бартер у яго ёсць. Нам не патрэбны бартер на чырвоным прынцы. У нас ужо ёсць той, хто займаецца бартерам. Телекінез. Дистанцыя. Дазваляе перасоўваць прадметы незалежнасці ад іх вагі. Гэта можа быць карысна. У нас зараз дистанцыя 4 метра. Я нават не ўпэўнены. Можа, крадзеш яму?
Дазваляе скрасці до 2 кілаграмаў альбо 300 залатых. Можа быць, мы з яго літаральна крадзежам, тыпу, каб ён у персонажа ўкраў просто. Ніхто не чакае гіганцкага чэла ў бране, які будзе красці ў кішэньку сабе ўсё. У нас просто есть два пункты. Майстар лору не патрэбны, у нас гэтым лой займаецца, так? Телекінез у яго амаль, можна сказаць, выпадкова. Можна і гэта прыбраць нават. Падкрадванне у яго ад прадмета ёсць. Ну, у нас ніхто не займаецца вось гэтымі падманнымі рэчамі, крацей. Падкрадвання ні ў кого няма. Мы і не збіраемся падкрадвацца. Я думаю, што падкрадванне карысна прямо на высокай складанасці. А, вось так можна поўнасцю прагляд включыць сабе. Файна выглядае. Вось. Я не думаю, што мы прям будзем падкрадвацца хоць дзесьці. Я думаю, што гэта на высокай складанасці важна, а зараз не. Бартера не патрэбна, перакананне не патрэбна, адкрываць мы нічога не будзем. Так што у нас застаецца, па сутнасці, яму даць адно з 3 здольнасцяў. Телекінез і крадзеж, я бы сказаў нават. Падкрадванне я не збіраюся. Вітаю, очпатайто. Так. Давайте телекинез. Я не ведаю, навошта мне телекинез. Давайте крадзеж. Можа быць, у кагосьці будзеш до 6 кілаграмаў альбо 1100 залатых можна за один раз вынесці. Так. Ну, поўну, кстати, так, гругаючы, падкрадваецца да кагосьці і крадзеш у кішэнькі. Гэта stealth-timidation. Ось, будзем запужваць кагосьці сваім падкрадваннем настолькі моцна, што яны вырашыць, што я нічога не бачыў. А, у Іфана я нейкі пункт не размеркаваў яшчэ. Давайте яму вызвалены пункт гэты кінем зноў у вось гэты від. А, у яго нават яшчэ адзін ёсць. Можа быць яшчэ ў канстытуцыю? Бо яму настрэльваюць, і ён звычайна дзесьці ў баку дзесьці знаходзіцца. Давайте яму яшчэ канстытуцыю, няхай дадатковая. Это просто адзін пункт, па сутнасці, яшчэ адзін удар можна вытрымаць на яго ўзроўні. Плюс-мінус. Зламаліся ўсе партрэцікі, дарэчы. Вось давайте захаваемся зараз. Я загружуся. Таму што не падабаецца. Усе партрэты я там ледзь бачу, хто там дзе. На Dismantle Event Blown управляецца па 1000. Дзякую такі. Нагадваю, што сёння... Не, вы глядзіце, не выправіліся. І што, у мяне так партрэты на зусім застануцца? Ну, рэальна нейкі паламаныя партрэты. За чаго гэта? А, мне падаецца, я ведаю нават за чаго. Давайте-ка я сваю тэорыю праверу. Мне падаецца, гэта сет ламае. Ён дае эфект навокал свячэння, так? Гэтага. Не, гэта не ён. Ён проста зламаны. Ладно. Ну, раз не такая справа. Я спадзяваўся. Пальцы... Пальцы... Один прадмет зняўся. Пальчатачкі. Яны крыта дадавалі. За інтэлект один. Давайте, ладно. Не, давайте один інтэлект яму вернем. Атрыбуты... З канстытуцыі ў інтэлект усё ж таки вярну яму. Ось, няхай будзе. Дарэчы, яму можна было бы у памяць кінуць замест гэтага. Блин, ось прям складанае пытанне. Ладно, давайте, не, у памяць кінем. Няхай так будзе, вось такі расклад. Тады один слот вызваліцца, таму што у нас не хапае ўсё, што мы жадаем упихнуць. Вось гэта і сюды. Цудоўна, пакідаем так.
Ага, перазагрузіць гульню патрэбна. Давайте гэта і зробім. Таму што раздражняюць партрэт такія прям. Давайте прям мне гульню перезагружу. Таму што гэта непрыемна. Зараз. Для кагось на Reddit не спрацавала, так? Для мяне не спрацавала таксама. Перазапуск гульні не дапамагае. Усё. Ну, типу, у нас, магчыма, до конца гульні партрэт так і застануцца. Magister Ranley, Corker's mate. Не спрацавала. The bell can't be unrung. Так, мы з гэтым разабраліся з Александром. Давайте шукаць, як увайсці. О, партрэт Александра. Ага. Я ведаю, куды яго прымяніць. І мы прыменім яго да сваёй кішэні. Цель занадта цяжкая. У сэнсе занадта цяжкая. Вось для гэтага мне і тэлекінесы патрэбны. Так, ведаеце што? Рэспект для чырвонага прынца. Калі ласка, я зараз ведаю, навошта мне тэлекінез. Здольнасці. З крадзежу мы 2 здымем і 2 ў тэлекінез кінем. Няхай тэлекінез будзе на салідную дыстанцыю. 8 метраў гэта нармальная дыстанцыя. Оп. Блін, она занадта цяжкая. Колькі яна важыць? Яна важыць 150. Ніхто не здольны яе насіць нармальна. Ну, толькі чырвоны прынц і толькі тады, калі яму няма чаго насіць. Так, это, дарэчы, на продаж. Па-па-па-па-пам. Гэтую броню можна, дарэчы, таксама на продаж адправіць. І ўсё роўна гэта нават і не блізка да таго, што патрэбна. Занадта шмат важыць. Овервульф. Овервульф ёсць. Так. Я зараз падключаю тое, што не патрэбна. Так. Овервульф той жа. Ну, просто непатрэбныя праграмы, якія запусціць, так? У мяне ёсць непатрэбная праграма, якая можа перашкаджаць і ўплываць на то, якая гульня адлюстроўваецца, рабіць багі, вось гэта. Гэтая прылада называецца OBS, праз якую я стрымлю. Разумееце? Давайте зараз перезагружу. Ну, я лепей перезагружу, каб дакладна, і потым і зараз памацаю, каб мы упэўнены былі, што гэта дапамагае. Я дакладна пра Овервульфа. Ну, Овервульф уже выключаны. Так, партрэты засталіся. І зараз зафейны, напрыклад. Так, выправіцца зараз. Вось, рэспект. Дапамагло. Овервульф перашкаджаў. Так, а гэты партрэт нармальна каштуе. Ведаеце, што мы зробім зараз? У нас жа магічныя кішэні, у каго-небудзь ёсць 150 залатых? Зараз мы разберомся з партрэтам. З вас хто-небудзь. 150 залатых у вас ёсць? The sergeant doesn't seem interested in talk. Можа, з вас? There's something to these doors I'm not seeing. У яе ёсць. Цудоўна. Глядзіце, што мы зараз робім. Я бяру і прапаную ёй набыць гэтую малюнак. Узамен я набуду... Просто давайте уравняем. Нават не глядзячы на то, што гэта не так выгадна, як хацелася, але мы прададзім зараз.
Сам наш чырвоны прынц не можа рухацца. У яго няма такой магчымасці, таму што ён перагружаны. Але я іншым персонажам за Іфана. Ну так, я ж магу Іфану зараз глядзі, просто за Іфана якая справа. Так. Зараз Іфан. На, трымай. Зараз Іфан не можа рухацца. Але можа гандляваць. Ось так. Dallas would have trusted someone with a secret. Ну, там 30 золотых больше зарабілі, неблага. Someone still inside. Давайте товары, может быть. О, гэта занадто. Не-не-не-не. Вернем назад. Блин, давайте просто отменим. Так, вось гэта. Просто на ўсе тавары у яе грошай не хопіць. Чарапы, напрыклад, забірай. Шкарпеты вось гэтыя. Дарэчы, шкарпеты нічога не каштуюць, але я за адзін усё яшчэ прадам ёй. Так. Ладно, вось так продадим. Нормально. Будут немытые шкарпеты и чарапы. Плюс малюнок Александра. Удобно. Зараз побегаем усімі, паспрабуем распекнуться. Оп, распек. Ёсць. Так, это вырашае праблему. Овервульф перашкаджае. Archers, all willing to fight by your side if the price is right. Так, добра, две дзвяры. Нам патрэбна трапіць унутр. Так. The door seems like any door, at least at first. Выглядае, гэтыя дзверы выглядаюць як звычайныя дзверы на першы позірк. Потым вы заўважаеце нероўная паверхню дрэва. Няма ніякай ні драпіны, нічога. Яна ідэальная гладкая. Ну, я так візуальна не скажу, наадварот. Unblemished. Гэта, наадварот, не пашкоджанае дрэва. Яно ў ідэальным стане. Старыя тэксты кажуць пра дзверы такія. Disputosiums. Іх так клікалі. Пракласці сваю руку да дзвярэй. Дрэва скрыгоча, і твар з'яўляецца ў дрэве. Як гэта? У пакутах і болі. У яго на ілбе выразана шестиграннік нейкі. Быццам бы туды павінна уставіць драгацэнны камень альбо амулет. І твар знікае. Нам патрэбны нейкі прадмет. Ён можа быць у Александра альбо ў Далес. Это двери? То же самое. То же самое. И то же самое. Так, пароль. Трывалость. Двери зачиненные. Потребно больше, чем просто пароль, каб адчыніць яе. А что у меня есть? Так. Амулет, амулет. Далес тут нема. Так. Magister Ranley, Corker's mate. Whatever that Magister told you. The Magister leans in and whispers. If you ever find yourself face to face with Magisters, you tell them I was tortured. I didn't betray the cause. Not a... Добро. Это все забираем. Нам патрэбна адкульсьці здабыць нешта шестигранны амулет. Але мне падавалася, шестигранныя амулеты у мяне былі нейкія, не? Слухайте, мне падаецца, я прадаў такі. У мяне быў шестигранны амулет, толькі прадаў я яго. Ён быў яшчэ ў самым пачатку, мне падаецца, адзін магістра мне аддаў.
Ну, гэта трошки подло. Але я думаю, што можна ж... Ну, я ж павінен нейкі квест гэты вырашыць, правильно? І дзверы ты адчыніце з персонажам паразмаўляць. Я не думаю, што гэта такім чынам вырашаецца. Можа быть, я просто буду зараз больш доўгім шляхам гэта вырашаць. Так. Давайте з Дуганом гэтым паразмаўляем. All that fighting will be worth less than nothing if we can't get this tub moving. Не. Гэта бессэнсоўна. Melody says if we can get the ship to move, we can go home. Добра, тады ідзем наверх. Вось, яшчэ з экстрем. Я просто правяраю, што яны могуць мне прадаць We тут. have to find a way to get this ship moving. We can't let the Magisters catch up with us. We're too weak to fight them again. Поліморф, скондрел. Давайте по типу адсортуем. А, ўжо по типу адсортавана. Мне падабаецца яго шчыт. Вельмі падабаецца. Давайте набудзем. Я думаю, я могу сабе яго дазволіць. Іфан, калі ласка. Боже куна. Так, мне патрэбны вось гэты шчыт. Будзе дорага. Оп. І, у прынцыпе, ён нам яшчэ заплаціць наверх за гэты шчыт. Мы там усё нашае папрадаем. І ён нам яшчэ і прыплаціць зверху. Так. Давайте. Пачаткі можна яшчэ прануць. Іфан, где-то там. Пачатчыкі свае пранай назад. А гэта мы перададзім чырвонаму прынцу. Чырвоны прынц. Тебе новы шчыт, я тебе віншую. Прыкалдэ з новым шчытом. Чым больш у нас... Чым мацней шчыт, тым больш у нас здольнасць кідок шчыта. Тым мацней яна. Таму што, наколькі памятаю, яе пашкоджанне выключна залежыць ад фізічнай брані самого шчыта. Правильно я памятаю? Так. Базавана на фізічнай броне вашага шчыта. Так што мы зараз падвысілі гэтую здольнасць. Даволі моцна, у 2 разы прыкладна. 43-75, ну амаль у 2 разы. Сур'ёзненькае такое паляпшэнне. We have to find a way to get this ship moving. We can't let the Magisters catch up with us. We're too weak to fight them again. Так, можна перапрадаць было бы і стары шчыт тады. Не тое. Ты адпраўляешься Іфану. І ў тавары. Тут збегаеш, не збегай. Хоць сюды. Did you hear? We're bringing you to Meister Siva, the head of the Seekers. If І. Можа быць нешта набыць яшчэ. Пустая кніга, якую можна запісаць за клён. Але не гатовы пакуль. Можа хоць штосьці яшчэ апрануць. Фізічная броня, магічная броня. Ну такое. Давайте прымаем, як ёсць. Абутак, неблагі, дарэчы. 13,9. 13,9. Чаму нельга просто вось нармальна паглядзець свой рыштунак? Не. Гэта дакладна мы не робім. Таму што гэта сет. У Іфана. Хто-небудзь з вас, можа быць, у вас ёсць ідэя? There you are. I was just thinking of you. Паспрабаваць асцярожна даведацца, можа быць, нейкая дадатковая інфармацыя, як можна кантраляваць гэты карабель. This is Dallas's ship. Гэта карабель шып. Гэта карабель Даліс. Moving. To be too risky. Але яна не магла быць адзіным, хто можа рухаць яго рухаць. Было б занадта рызыкоўна і Даліс хто заўгодна, але не тое, каб такая careless, ну. Карацей, яна бы такога не зрабіла. To move this ship on board, I'm sure of it. На гэтым караблі павінен быць спосаб, як яго рухаць. Я ўпэўнены аб гэтым. Вот дзе пачаць нашыя пошукі. Figurehead has certainly caused a commotion lately.
But then again, so have the Двери stones. и вот эта фигура на переде Wood корабля. looking to incinerate or stymie you. Угу. You'd be surprised. A ship like this holds many secrets. Hopefully you can discover some these seekers might have missed. Please Добро. don't. Добре, добре, добре. Our survival hinges on getting this ship moving. Гэта не вельмі дапамагае пакуль. Павінен быць спосаб. 10 амулет нам патрэбна. Woken. Good. Not all of us did, though. The sooner we leave this island behind us, the better. Я прям нават не ведаю. Дарэчы, у нас з'явілася яшчэ больш памяці, мы запіхнем Лоіс яшчэ больш заклёнаў. У Лоіса так ужо іх шмат, але будзе яшчэ больш зараз. Так, гэта у нас па 3. Гэта за 2. І гэты зноў за 3. Вось. І зноў яе ўся памяць забітая. Хто-небудзь яшчэ? У каго-небудзь вольныя слоты вось у нашага ёсць. Адпальванне. І давайте гэтыя шыпы з-пад зямлі. Божук, на месца не хапае. О, я выцягнуў выпадкова. Так, запальванне. Ignition. А, ён усяго адзін каштуе. Варожых персонажаў вакол нас падпаліць іх. Вау. Гэта, дарэчы, калі толькі ворагаў, гэта прям моцна. Я тады вызвалю тут месца трохі. О, блін, як жа дрэнна. Не-не-не, вось такім чынам патрэбна. Ну все, упорядкаваў. Божухна, божухна. І ўсё роўна памяці нашаму галоўнаму герою не хапае. Таму што 3 школы магіі ўжо набралося. Але што мне падабаецца, у галоўнага героя зараз сабралося шмат законаў, каб вы разумелі вось гэтыя 7... Колькі? Не, пачакайце-ка. Вось гэтыя першыя 5 ячэек, гэта заклёны па адзінцы. Мы на першым хаду можам усіх іх кастануць. Танныя заклёны гэта добра. Напрыканцы гульні гэтыя мяшочкі ў гандляроў, напрыклад, былі піксі, для мяне казаліся важнымі ў крафце рун. Таму што гульня на высокіх узроўнях падсоўвае гандлярам палепшаную версію мяшочка, якая не заўсёды падыходзіць. Ага. А што гэта за мяшочкі ўвогуле? Навошта яны? Так, давайте паспрабуем празмаўляць гэтай, ну, з носам корабля. Можа быць, мы што-небудзь даведаемся. Be careful around the figurehead, Godwoken. We can't afford to lose you. Ну так. Добра. Блин, мне нравится, это прям дрэнная идея. Before you is a towering figurehead carved in Перед вами высится великая фигура на корабле, якая нагадывает смока. Так. Добра. Побачыць метку на баку фігуры. Гэта метка, якой звычайна, ну, гэта жывы шнар, якімі звычайна адзначаюць рабоў эльфаў. At that moment, the ship serendipitously creaks beneath you, almost like it is acknowledging your У гэты момант карабель крыху як слова крикс. Карацей, чуйна, што карабель быццам бы пазнае, ну, заўважае нашу заўвагу. Мы не будем рызыкаваць і не будем дакранацца да яе. Так. Няўжо сярод магістраў усіх... Няўжо я прадаў амулет? Не можа быць. У кагосьці, хоць у кагосьці з магістраў павінна было быць тое, што мне патрэбна.
Гаррет. Fallen rest easy in the Hall of Echoes. Так, ми думали, що вона так само шукач. She's not exactly a seeker. Я не зовсім She's шукач. not exactly an elf. Я так само не зовсім ельф. Half На полову демон. Мейстер Сіва каже, так каже мейстер Сіва, і я у гэтым не сумніваюся. Я не ведаю, як Сіва даведаўся пра яе, але Мелоді сапраўдны хаўруснік. Яна не вельмі просты чалавек, ну, здае складана, але мне час ад часу я вельмі, як гэта, шаную яе халоднасць. Gareth fingers the hilt of his blade. He stares at nothing in particular before turning his gaze back to you. Гаррет дакранаецца да свайго мяча. Ён глядзіць у пустэчу перад тым, як вярнуць свой позірк зноў на цябе. Keep Lucian close, Godwoken. Ага, яно патрэбна для крафта, але проста руны можна прапоўваць праз ліццё аднолькавых, і калі збіраеш баявы сет, то важны пэўныя руны, якіх не заўсёды хапае, і тады іх можна скрафціць з іншых прадметаў. Мяшочкі адны з іх. А руну ж можна туды-сюды з прадметаў выцягваць? У мяне самае галоўнае пытанне, проста калі гэта штука ў адзін бок альбо патрабуе рэсурсаў, то яно мне не настолькі і патрэбна. Таму што, ну, я даю рады і так. У мяне нават чарвяк у канцы гэтага акта было не праблема. Лепей зрабіць зараз. Лепей зараз мяшочкі набыць. Без праблемаў, я магу набываць. Гэта я магу. А потым вырашыць, што рабіць з імі. Мне не шкада. Did you hear? We're bringing you to Meister Siva, the head of the Seekers. If we can get out of here, that is. Толькі дзе я іх бачыў? Вось яны, вось яны. Я нармальна так каштую, дарэчы. Ну ладно, давайте понабываем. Навошта нам яшчэ грошы, правильно? Гэта нам абыдзецца ў 2000 залатых. Не. Не, вось за 1000, ладно, яшчэ я гатова. За рэчаў можна даставаць. Ну, давайте покину. Вось гэта. За 1000 я готовы заплатіць, там і 4000 не готовы. Бо мне шчыра, мне хутка спатрэбіцца і вопратка, і што-небудзь яшчэ, і што-небудзь яшчэ. Так. О, пояс. Вось он, Lucky Find. Просто так знайшлі прадмет зелёненькі. Мне падаецца, мы будзем файну разганяць яго. Правильно? Lucky Charm вось гэта. Перакананне і Lucky Charm будзем разганяць. Два параметры. Таму што па сутнасці мы кіруем заўсёды за файна, правильно? І з-за таго, што мы ўсе размовы трапляем з боку фейна, гэта важна мець перакананне нармальнае. І яшчэ у нас ёсць вось гэтае час часу. Блин. Гэта мне не патрэбна. Верні скрыню. Таго, што я лутаю ўсё за фейны таксама, то дзве рэчы будзе. Гранкі таксама лепей не ўставляць. Ну, я кажу, я не жадаю прапускаць штосьці, то бок набываць штосьці, што важна. Ведаеце, я не люблю, калі ў гульне ты можаш нешта прапусціць і не можаш потым гэта забраць. Таму што ты не ведаў пра механіку, не разабраўся ў ёй, альбо табе проста не хацелася гэтым займацца, і ты такі, усё, ну бывай, ты сышоў з гэтай лаканцыі, ты не можаш нічога рабіць з гэтым. Альбо персонаж забіваюць па сюжэту, і ўсе прадметы, які на ім ёсць, яны таксама знікаюць. Ну, мне гэта, я не вельмі люблю такое. Мне лепей, калі гандляра нейкі асабісты стаіць, і так да самага канца гульні. О, пацучок. Як у цябе справы? Спытаць, ці ведае яна, як кіраваць караблём? Вы істоты вось з вашымі, ну, нагамі, з вашымі рукамі і ў вашымі адстаючымі пальцамі, ну, вось гэта, як ён, вялікі палец.
Вы заўсёды жадаеце кіраваць караблём. Так. Вам патрэбна даверыцца караблю. Ён ведае, што ён робіць. Ён заўсёды следуе мелодыі. Так, якой мелодыі ён паслядуе? It goes la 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 or something like that. Pretty catchy. Напівае, так. Can't remember how it goes. Good thing Dallas had that book, eh? Угу. Кажа б тое, што вы далі была кніга, і яна напівала нешта падобнае. Гэта не абавязковы кантэнт, але якасна змяняе сілу героя. Так, я думаю, на маёй складанасці гэта не прынцыпова. Я думаю, на максімальнай складанасці трэба карыстаць усё, што усе механікі гульні. І гэта файна. Як далі скарыстала яе кнігу. Opened it and looked at the marks on the inside. How the hell else? Яна адчыняла яе і глядзела ўнутр метак, якія знаходзіліся ўнутры. Як яшчэ? All right. Go to the nose bit of the ship. Ну добра, ідзеш да носа карабля, адчыняеш кнігу, глядзіш на тое, што там напісана, пяеш песню і ўсё. Get it right and the ship will dance to your tune. Атрымаецца добра, і карабель будзе слухацца цябе. The ship will kill ya. Зробіш неправільна, і карабель цябе заб'е. That's always entertaining. Гэта заўсёды весела. For me anyway. Ну, для мяне. Так, добра, патрэбна кніга, і кніга там знаходзіцца. Мне патрэбна для гэтага, для таго, каб прайсці далей, мне патрэбна нейкі амулет. Ну, давайте паспрабуем пагрукаць у дзверы. Нічога не дае. Не дапамагаю. The door is still unmarked, though the memory of the face and its six-sided notch remains with you. Шасціграннік. Ну няма ў мяне шасцігранніка. Няўжо я прадаў яго? Ну мяне няма, там амулет павінен быць. There's got to be some clue. Dallas would have trusted some. Няўжо. Я прадаў, ну я 100%. Я 100% прадаў амулет шасціграны. Просто ў мяне яго зараз з сабой няма. Опа, пачакайце-ка. Блин. Чырвоны прынц, там нешта. Ладно, не тое. Можа у Александра магістр Александра ёсць. Давайте ўнутр зайдзем. Whatever that magister told you, good luck getting Открывай. in and out of either of them. Our special guest is out cold. And the other one ain't in. All right then, just. Чини. Давай, чини. I'll keep an eye on the red until the cage is locked again. Александр. У нас есть важные речи. Яна нам ничего не продаст. Так. Как она не памятью. Нам есть важные справы, яким треба заняться. Только не нашкодь яму. Ифан тягне нас за руку. Не моцно, але настойліво. Дай ко мне з ім папрацаваць. У меня есть пытанні, якія патрабуюць адказаў. Адказы, якія толькі я магу ад яго атрымаць. Давай, няхай. Іфан падыходзіць да Александра, які ляжыць тут на ложку. Нягледзячы на тое, што ён непрытомны, вочы Александра толькі на палову заплюшчаныя. Яго сківіца вісіць пад дзіўным вуглом. Іфан хапае яго за сківіцу і трасе. Жорстка. Твар Александра змяняецца ў агоніі, яго вочы цямнеюць. Ну, не цямнеюць, флаттер. Ну, карацей, закотваюцца, але ён не вяртаецца да прытомнасці. Навошта ты актываваў туман смерці да таго, як эльфы змаглі збегчы? Чаму? Неважна, наколькі глосна Іфан крычыць свае пытанні, няма ніякага адказа ад непрытомнага Александра. Ён адцягвае сваю руку, і вы разумееце, што ён збіраецца ударыць Александра ў твар.
Скрыжаваць рукі і назіраць. Александр атрымае тое, што заслугоўвае. Ivan's fist connects with Alexander's cheekbone, and you hear the stomach-curdling crack of bone. Blood streams from Alexander's nose. Кулак Александра сустракаецца з cheekbone. Гэта па тыпу скулай. Сустракаецца з скулай Александра, і вы чуеце, як это хрусціць костка. Кроў вылетае з носа Александра, але ён увогуле ніяк не варушыцца. Добиваем танк. Ифан збівае Александра. Давайте невялічкі момант. Сённяшні стрым. Сёння мы будзем гуляць як звычайна, то бок 3 гадзінкі пагуляем дзесьці, і плюс-мінус. І з-за таго, што сёння ў мяне выходны, я планую заняцца перакладам, але я думаю, што я буду рабіць гэта на стрыме. Просто не адразу пасля гэтага. Я зраблю сабе перапынак, можа на паўгадзінкі на гадзінку, і потым запушчу яшчэ адзін стрым. Перакладам я буду, у мяне па сутнасці даволі руцінныя рэчы займацца, але гэта самае, просто буду сядзець калупаць, мне хапае чаго рабіць. Вось, так што будзе яшчэ дадатковы стрым просто па перакладу. Не гаворачы ні слова, Іфан адыходзіць. Добра, паздаваў пытанне. Так, паглядзець на яго простыя на яго простую вопратку рэгаліі. Вось. Простая равяроўка і крышталік шасцігранны. Забралі. Паглядзець на яго твар. And a shallow gash zigzags from his right ear down to his beardless cheek. Unconscious, he looks more boy than bishop. Ну, бачна, той, як ён быў збіты, і увогуле ён, але увогуле ён выглядае як дзёнак хутчэй, чым біскуп. Але яго рукі. And folded them neatly over his abdomen. They rise and fall in shallow, jagged swells. Так, хтосьці выцер рукі біскупа і склаў яго на грудзі. Так, добра. Можаш зачыніць. Сірлора. Не-не-не, Сірлору выпусціце. А дзе Сірлора? Ён же там быў. Ось он. Все нормально. Як разумею, на сумленні Александра шмат жыццяў. Так, а ён там ляснуты нормально. Давайте тут адчынімся. Альбо... Не, я памятаю, што нешта з гэтымі дзвярыма было важнае. Тут нейкім чынам іх можна адчыніць. Тут, калі неправільна гэта зрабіць, то у вас адчыніцца толькі... Я магу зараз хлусіць, але проста ўспамінае, так? Вось гэтый пакой можна не адчыніць, калі у вас не атрымаецца. А ў ім ёсць розныя, так? Уваход не дазволены праз гэтыя дзверы, выкарыстоўваюць іншыя. То бок з гэтым нам дазваляюць размаўляць з імі. Узяць. Пароль не проста так не дапамагае. Узяць гэты амулет. Прыставіць. Дзверы пачынаюць быццам бы дыхаць. Увесь боль на дзвяры быццам бы знікае. Я на яе твары змяняецца на... Ну, карціна вельмі трывалы позір. Я прызваны, скажы пароль. Трываласць. Так, і зноў так. Слово сказана, вітаю у пакоях. Добра. Як ты адчыніць? Я памятаю, было... Я памятаю, што ўсё гэта абнасіў, але, можа быць, трэба прайсці праз увесь пакой. У мэтах бяспекі, калі ласка, трымайце гэтыя дзверы зачыненымі. Ну, ладно, ладно.
Зайшли. Оп. Пачынаем абіраць усё. Там чалавек сядзіць, але пофіг на чалавека. У нас тут важныя справы. Нічога не ведаю, тут пустыя бутэлечкі ўсе. Плюс у мяне Lucky Charm ёсць, ён спрацуе раней ці пазней. Я знайду нейкі важны прадмет. О, до речі, пірамідка. Докладно. Блін. Я трымалася. Карацей, просто уявіце сабе, вы сядзіце сабе такі ў пакоі, які поўнасцю закрыты і ніхто не можа сюды зайсці, і вы тут схаваліся, і тут раптоўна, карацей, заходзіць чэл і пачынае просто аббіраць. Просто літаральна кожную паліцу просто згрыбаць усё, што там знайшоў, усё ў кішэню. У нас просто гіганцкі такі мяшок хутчэй за ўсё ў руках, якім просто ўсё згрыбаем. Пачакайце хвіліночку, дарэчы, можна пагандляваць ім. He clicks together two halves of some type of gauntlet sitting in his lap and turns his full attention to you. A curious smile plays across his lips as he takes you in. Так, ён спалучае разам два кавалкі нейкай пальчаткі, якая знаходзіцца ў яго на каленях. І пасля гэтага поўнасцю звяртае вашу увагу на вас. Зацікаўленая усмешка знаходзіцца на яго вуснах, тады, калі ён калі ён прапускае вас. Ці можна нешта набыць да таго, як мы... Ну, мы хутчэй ўсё біцца прям не пачнем, але давайте... О, у яго некрамантыя ёсць, дарэчы. Можна было бы і набыць пару кніжачак. Тут хапае чаго ў яго набыць, насамрэч. Канстытуцыя, так, ухіленне... гэта на сілу. Не, нам не падыдзе. На інтэлект неблагая. Я прям не ведаю. Я толькі-толькі замяніў сабе шчыт, а у яго мне падае... О, у яго які файны шчыт. Я толькі замяніў адзін. Давайте набудзем зараз гэтае. Это прям моцна, яшчэ лепей, чым тое, што у нас ёсць, падаецца. Канстытуцыя і трапнасць. 77-55 і 20% блока. Блин, ну я нават не ведаю. Можа быць зараз прям набудзем. Ён жа не збяжыць, по-моему, нікуды, правильно? Ён, по-моему, тут застанецца. Ён яшчэ будзе тут сядзець даволі доўга. О, undead. Цуды заўсёды не пакінуць гэты карабель. Ну, гэтым самому дарэнаму каню, як кажуць, асабіста, калі у гэтым выпадку гэта твае ратаўнікі. Каму я павінны падзякаваць? Сказаць, што ён не выглядае вельмі напружаным таго, што ён пабачыў андеда. Мне няма за што клапаціцца. Я не нейкі неадукаваны, як это, сімплтон, ну, простак. Так, спытай, што ён тут робіць, што гэта за браня, над якой ён працуе. Як толькі штосьці файна набудзеш, у наступнага гандляра будзе яшчэ лепш. Так. І галоўнае, ты толькі на гэтых грошы губляеш. Там просто, ну, прям нармальны такі... Каб я ведаў, я просто не набываў той шчыт. Таму што, літаральна, ён... Гэты шчыт яшчэ мае верагоднасць блоку, а верагоднасць блоку — гэта моцная хрень. Я просто такі, блин, там ужо браня расце ў 2 разы. Ладно, уже хрен з ім, з этой 10% верагоднасцю блоку. Пазбаўлюся ад яе, пакіну толькі браню чыстую. А ў гэтага 20% верагоднасць блоку. Што яшчэ больш файна. Прям да халеры гэта. Што ён працуе? Браня. Такое абмежаванае слово. Але так, яно таксама выконвае і такую мэту. Далей стрымала мяне тут вязнем. Але я спрабую працаваць над сваімі праектамі, калі ў мяне атрымліваецца.
Скажи, што я далі з ім Why зрабіла. torture? What else? Ну, як гэта? Торчер. Я толькі сёння казаў гэта слова, і я ўжо забыўся. Чаму? Чаму? Адно і тое ж слова, якое просто можа выпадаць мільён разоў мне з галавы. Катаванне. Катаванне. А што б яшчэ? He extends his arm and pushes up the sleeve. Ён выцягвае сваю руку і адштурхае свой слів. Боже. Рукаў. Вось. Пад ім знаходзіцца скура, уся выцвіла, уся цьмяная і без колеру. Быццам бы яе магіі, як яе састарэлі магіяй. Use some form of domination device on me. Яна спрабавала яна скарыстала нейкую прыладу для кіравання мною. Прымусіла мае рукі рабіць тое, што яна пажадае. І напалову знішчыла іх. Спытай, што яна прымусіла яго рабіць. I have particular skills that she sought. Healing, У мяне ёсць пэўныя здольнасці, якія яна шукала. Лячэнне, майстэрства і таксама магічныя практыкі. Яна прымусіла мяне зачараваць мёртвага кота, напрыклад, так што каб ён выглядаў жывым. Ён зашомкавае пальчатку на месцы вакол сваёй рукі. Яго вочы ўвесь гэты час на табе. damn contraption that she used on me. Але гэта клятая... Rest is Ну, той зеле, якое яно скарыстала на мне, яно быццам бы затуманіла мой розум. Рэшта ўжо... Як это? І рэшта ў тумане. Под Timefall трапіл. Ну, нешта такое. Блин, слухайте, давайте... Я не упэўнены, ці скончыцца з ім размова, у які момант. Я не упэўнены, што ён застанецца абавязкова до конца размовы. Таму на усялякі. Давайте... не, з этого режиму выйдем. Ифан. Який у тебя лук? Ну, арбалет. 18, 19 и 6, 8. Так, и 25% трапности. Так, ну гэта лук яму не заменіць, дакладна. Гэта ўсё лухта. Шалом на ретургію 6.23. Вось нельга просто ўзяць, ды нормально. Калі з сябрамі гуляеш, гэта не праблема, так? То бок вы просто спытаеце адзін аднаго, і ўсё нормально, вы ўжо разабраліся, так? Але ж тут мне прям незручна. Пальчаткі, фінес. Плюс 2 да ініцыятывы. Не. Гэта крыты... Верагоднасць крыта і ухілення. Ифан, што ў цябе? Конституцыя і бартер. Ну не, бартер я пакіну лепей. Ну, ухіленне і крыт файна вучыць, конечно. Але ў першую чаргу ўсё ж таки можа быць. Вось гэты на перакінез. О, блин, нейка, ну, дарагой вельмі. Ён такой не вартая. Амулет для военной справы. Сила і военная справа. Прям вельмі файны для чырвонага прынца. Імун для стана. Дзе кот? А ён там ходзіць по пакою. Давайте за Ифана тады набудзем гэты шчыт. Так. І можа быць якую кнігу. Яшчэ. Я нават не упэўнены. Ну, шчыт гэта дакладна мы набываем. Прям без пытанняў. Гэта ёсць. Чырвоны прынц. Ты апранаеш шчыт і я даеш тое, што на табе. Дзе ён? Вось он. Ну так, калі параўноўваць, там ёсць пэўныя штукі, якія трошкі лепей, ну, па тыпу атакі аднаручнай зброі. Гэта вельмі лагічна для шчыта, неблага. Але я пакіну як ёсць. І гэты шчыт прадам.
Дарэчы, неяк дзіўна атрымліваецца, але той шчыт, які я набыў, вось гэты, ён даражэй. Ну, ён прям каштуе больш. Я зараз зараблю грошы назад яшчэ. Вельмі дзіўна атрымліваецца. Блин, як жа незручна. Божухна, я столькі дзеянняў лішніх раблю, просто каб просто прадаць прадмет. Бачыце? Ну, я просто переключаюся бясконца, і я толькі для таго, каб дабрацца да пэўнай сітуацыі. Не, ладно, не зараблю я грошай. Можа быць, усё ж такі нешта яшчэ набыць. Вось гэта набудзем. І ўсё, мне падаецца. Вось гэта на сілу я набываць не буду. Гэта на інтэлект. Неблагія, дарэчы. М31, ну ладно, я яшчэ пагляджу. Я просто боюсь, каб ён не збег. Блин, я не могу поглядеть инвентарь. Не могу поглядеть инвентарь, вось могу. Что у нас там пранута? Так, докладно мы можем набыть вось гэта яшчэ. На інтэлект. Перад тым, як мы, калі можа там дайдзе до таго, што мы будзем змагацца з ім, я лепей прэвентыўна разбяруся. Эх. Даецца, можна згортваць гэта ўсё. Блин, гэта каштуе 937. Занадта дорага, я на таго не каштую. А вось пальчатачкі заберу. Пальчатачкі на фінес. Яны якраз такі пайдуць нашаму іфану. І калі пояс будзе, а пояса няма. Ну ладно. Нормально, на гэтым пакінем яго. Зноў жа, можа быць, некраманта яшчэ трохі павучыць. Хуценька. Так, ёсць прадметы. Некрамантаю павучыць. Я хацеў. Толькі... гэта яму аддаць, тыпу, прадметы. Не магу зараз некраманту павучыць. Некраманта ў мяне розна і хапала. Так, я вось, можна гэта ўсё вывучыць. Няма неабходнасці. Добра. Калі ўжо... Так, давайте до конца апранемся. Гэта ў нас іфану 100%. Гэта ў нас пояс, гэта якраз таки нашаму фейну. І гэта таксама фейну. Альбо Лоіс на крайняк. Усё. Так, вяртаемся да дыалога з ім, бо я баяўся, што мала ли у нас размова дайдзе да таго, што мы змагацца будзем. Таму што я памятаю, гэта была опцыя. Я спрабаваў з ім змагацца. Так, сказаць, што згубленая памяць гэта вельмі зручна. Павінна быць штосьці яшчэ. Павер мне. Зручнасць гэта апошняе слово, я бы апісаў сваё зараз адчуванне. Перадаш мне гэты копер. Медны дрот, калі ласка. Узяць у рукі дрот і сказаць, што мы бы жадалі ўсё ж такі канец яго гісторыі. Небачаная сіла вырывае гэты дрот з вашых рук. Тарквінг ловіць яе і прапануе і дае вам тонкую усмешку. О, склізкія пальцы. Я шчыра, я не магу вам нічога распавесці, я нічога не памятаю. Калі у вас няма чагосьці яшчэ, мне трэба вярнуцца да сваёй працы. Давайте, ладно. Мне падаецца, мы не толькі шмат можам кантраляваць у гэтым дыялогу. Так, ці гэтая пальчатка, яна належыць магістрам? Штосьці, тое, што ён забраў іх? Забраў? Не, я зрабіў яе. Вы бачылі ўвогуле, якую працу робяць магістры? Гэта зусім на іншым узроўні. Як я сказаў, магістры, як гэта, аслабілі мяне.
Але гэта дасць мне дастатковай сілы, каб працягваць мою працу. Сказаць, што карабель не рухаецца. Ён ведае, што можа да гэтага прыводзіць. Dallas didn't tell me anything if she could avoid it. But I did overhear her practicing an ancient lizard dialect. Далес сказала мне, што... Далес не казала мне нічога, калі яна магла ўвогуле гэтага пазбегнуць, ну, каб сказаць хоць што-небудзь. Але я пачуў, як яна практыкуе нейкі стары дыялекты яшчараў. Магчыма, гэта важна. Вы чулі, што яшчары маглі выкарыстоўваць пэўныя песні ў сваёй мове, каб кантраляваць рабоў. Indeed. Праўда, Perhaps you should look about. There might be something on магчыма, the табе floor. гэта і патрэбна паглядзець. Магчыма, тут ёсць нешта, што ты можаш выкарыстоўваць такім жа эфектам. Ён правёў час Далес. Што ён можа распавесці пра Despite яе? what she did to me, I can't help but admire the woman a little. She's unwavering. She will break before she bends. Нягледзячы на тое, што яна са мною зрабіла, я не магу ўсё ж такі не паважаць гэтую жанчыну трошкі. Яна не зломная, яна хутчэй зламаецца перад тым, як яна схіліцца. If you cross paths with her, be Калі sure сустрэнешся to з ёй, I doubt you'll get упэўніся, much што ты яе chance. зламаеш. Я сумняваюся, што ў цябе будзе іншы шанец. Нешта ў яго гісторыі нам не хапае. Civil to you, under rather trying circumstances. Why must Я I push my раблю, што limits? магу, каб быць максімальна цывілізаваным з табою. Пад вельмі складанымі абставінамі. Навошта табе так патрэбна давіць на мяне? Так. Паціснуць плячыма і сказаць, што давяраць незнаёмцам гэта добры шлях, каб апынуцца мёртвым, на наш погляд. You're painting me into a corner here. Ну, вы заганяеце мяне I ў don't вугал, like to be сябра. cornered. І мне не падабаецца быць у куце. If this one was enslaved by Dallas, then he Калі could яго... still be in the Калі Далес зрабіла яго рабом, him around. то яно ўсё яшчэ можа быць пад яе кіраўніцтвам. Нам вельмі небяспечна яго трымаць. Seekers are too trusting by half. We can't just let this healer go free. Шукачы занадта даверлівыя, мы не можам проста дазволіць гэтаму лекару проста так Something хадзіць. tells me that he'll only bring us woe, but I can't judge him yet. Штосьці мне падказвае, што ён прынясе нам толькі праблемы. Але я не магу нічога... Як гэта? Але я не магу яго абвінаваціць пакуль. Уся каманда згодна на тым, што мы павінны яго забіць. Перад тым, як мы... Я не магу... Я не магу зараз нічога рабіць, таму што мы ў гэтай размове. Ведаеце, што можна было бы зрабіць перад гэтым? Можна было бы абакрасці яго. Яшчэ што-небудзь сабе забраць. Карыснае. Альбо пакінем яго. Я нават не ўпэўнены, мне 50 на 50. Я яго забіваў, я яго пакідаў жывым. Я не памятаю, да чаго вядзе, калі ён жывы, я не памятаю, што вядзе да таго, калі вы яго забіваеце. Вось. Моя прапанова, я нават чант я вам, можа, галасавалку зараз закіну. Давайте-ка... Галасавалка? Зараз. Не, лепей з гэтага кампа зраблю гэта. Зараз я зайду яшчэ на Twitch і адсюль... Оп. Дзе тут? Вось. Так. Поставлю на 5 хвилин голосование. Все пропустила. Перед нами незнакомец у конце корабля. И перед нами стоит выбор, будем ли мы змагаться ці не. Я запустил голосовалку. Вы можете обрать, что мы будем робить. Для меня не принципово. Я і забіваў яго, я памятаю, калі праходзіў, і не забіваў. Мне 3-4 разы гэта было.
Я не памятаю, што да чаго вядзе любы з гэтых варыянтаў. Вы можете абраць тое, што вам больш падабаецца. Ён не казліна, ён падазроны. Уся каманда, поўнасцю уся наша каманда згодна з тым, што ён прынясе нам толькі праблемы. Нам нельга яму давяраць. Вось што кажуць нашыя сябры. Наконт таго, што ён казліна, мы не ведаем. Яго трымала Далес на караблі як вязня і карысталася яго здольнасцямі для чагосьці. Вось прыкладна ўсё, што мы ведаем. Вельмі абмежавана мы ведаем. Амаль нічога няма на яго. Глобальна нам проста літаральна няма што на яго, але ўся каманда наша жадае, каб мы яго з ім змагаліся. Ось такі варыянт. І у нас усяго два варыянты адказа. Гэта пагадзіцца, што ну ладно, мы яго адпусцім, так? Каб ён жыў. І варыянт Фейна жывы, ён небяспечны, і нічога няма больш бяспечнага, чым магіла. Ось такі два варыянты нашы. Іван кажа забіваць. Ён кажа, што нашыя шукачы занадта даверлівыя, і гэтага чэла нельга трымаць жывым. Не, нельга давяраць, і давайце заб'ем адно і тое ж. Не адно і тое ж. Гэта так. Але ў мяне ўсяго два выбара. Чырвоны прынц лічыць, што ён усё яшчэ можа быць рабом Далес і служыць ёй. Іван лічыць, што гэтыя самыя шукачы могуць памыляцца і нельга яму трымаць яго тут вельмі небяспечна. Вось. Лоіс лічыць, што да гэтага чэла будуць толькі адныя праблемы. І у нас ёсць два варыянты. Змагацца, не змагацца. Я не ўпэўнены, на што гэта ўплывае. Я вам не магу сказаць, таму што не памятаю, але я рабіў абодва варыянты. Я і змагаўся з ім, і не змагаўся. Іфон проста траўмаваны, бо сам той яшчэ лох у мінулым. Ну, у нас не тое, каб каманда такіх самых стабільных персонажаў глобальна. Уявіце сабе, Нарцис, Чырвоны прынц, Іфан, які наёмны забойца па сутнасці, Лоіс, у якой унутры дэман сядзіць, і Фейн, які ўжо мёртвы тысячы гадоў. Тысячы і тысячы гадоў, я б сказаў нават. І нават ён быў тут, яшчэ ён быў жывым у той момант, калі людзі яшчэ не існавалі як від. Ён, можа, мільёны гадоў правёў. Угу. До конца голосования не тое, каб шмат часу засталося. Для тых, хто не ведае, зверху ў чаце з'явілася галасаванне, яно ўжо амаль падскончылася, ўжо большую частку з 5 хвілін прайшло. Вы можете абраць там свой варыянт, што мы будзем рабіць з гэтым незнаёмцам. Фейн насамрэч самы непсіхічны. Што дзіўна ў яго сітуацыі? Чакаю. Так. Ну, яшчэ там таймера яшчэ трохі засталося. Угу. Ну, пакуль усё ідзе вельмі на тое, каб мы не змагаліся. Час амаль сышоў. Ёсць, добра, не забіваем, так? Добра, пакідаем яго, няхай жыве. Казаць, няхай жыве. Так, не трэба на яго губляць час. Ён бярэ вашу руку у свае апранутыя, у свой
як это, у свою пятерню у початці. Нагадую, он увесь этот час початку робив. Ну ось. Схоронили гандляра. Ну, буде з ким погандляваць. І паціскае я. У яго руцэ значна больш сілы, чым увогуле можа падавацца, можа быць у яго руцэ. Нагадваю, яго рука вельмі пашкоджаная, яго, ну, катавалі тут. І нейкім чынам састарэлі яго руку вельмі моцна. Мяне клічу Таркін, і прыемна будзе вам служыць. Сказаць, што мы ўсё яшчэ думаем, што яму ёсць што распавесці, ён можа нам давяраць, калі і ў яго ёсць штосьці, што ён, чым бы ён жадаў падзяліцца. Мы ледзь знаёмыя, чаму мне табе казаць нешта асабістае? Мы ўсе ў адной лодцы, можна так сказаць. Было б лепей, каб мы маглі давяраць адзін аднаму. Ну, я спрабую з ім дыпламатычна пасябраваць. У мяне яшчэ Сібіла, яна яшчэ больш псіхічна, чым Лось. Ну, Сібіла самая, скажем так, з самага пачатку яна праяўляе агрэсію прям моцную. Так, скажа, што Дар'яс прымусіла яго да шмат чаго, і калі ён жадае адпомсціць ёй, яму лепей бы быць, як это, шчырым быць са сваімі новымі хаўруснікамі. Мы ўсе можам адзін аднаму дапамагчы. О, варыянт Вайна мне больш за ўсё падабаецца. Ціха сказаць яму, што сакрэты небяспечныя, непрадказальныя істоты. Мы бачылі, якія пашкоджанні яны могуць нанесці. Сумнева перасякаюць твар Таркіна. Ён глядзіць на свае знішчаныя канцавіны. Ты вельмі настойлівы. Магчыма, нашы шляхі перасякуцца, ну, паставіць нас абодвух, ну, усіх нас супраць молата. Молот, я так разумею, гэта як групоўка ўнутры ордзена. Альбо, пачакайце-ка, Хаммер гэта ўсё ж такі, можа, тытул далі з гэтай, па-мойму, такое. Але не лічы мяне сваім хаўруснікам. Мае хаўруснікі звычайна паміраюць. Ну, яго нармальна так, прадметаў. Не, гэта паўнавартасна двуручная палка. Ладно, халера з ім. Пагандлявалі і хопіць. Далей. Трэба паапрануць усё, што мы там атрымалі, так? Вось гэта у нас крыты. Гэта можна было б аддаць камусьці. Напрыклад, прынцу, альбо давайце Лоіс. Няхай будзе ёй. Дай 15 броні, гэта лепей. Так, і вось гэта на продаж адпраўляецца. Усё пазамянялі. Вось гэта на інтэлект. 5-16. Лоіс, у цябе што? Горш. Няхай апранае. Цудоўна. І гэта тады у нас адпраўляецца проста на продаж. Молот гэта Даліс. Зразумеў. Так. Гэта яе тытул ўсё ж такі проста. Ну што, працягваем абнасіць гэта ўсё. Оп, Lucky Charm. Знайшлі дадатковую стралу. Я ж кажу, мы проста ад таго, што мы шмат бутэлечак абіраем, гэтая здольнасць прям падвышае лутагоблінства да касмічных памераў. То бок... Опа, там люк. І там бойка. Божухна. Спусціўся. Чат мы паўдзельнічаем у бойцы. Я думаю, вы не супраць. Покнем его сюды. Якога ўзроўня яны? 8.
Рикошет на дистанцию 13. А, почекайте-ка. 5 метров. Это занадто далеко. Давайте вось гэтай здольнасцю скарыстаемся. І ўсе кінем у аднаго. Канцэнтруемся на адным поўнасцю. Ау. Адразу выбілі броню. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. О, не-не-не, я яго заб'ю зараз. Божухна. Я не заўважыў, што я на яго накладзе статус. Не, давайте загрузимся. Так, ладно. Добра, аглядаем далей гэтай паліцыі. Зараз ужо стрэлы мы не атрымаем. А не, працавала там жа. Цікава, як оно працуе. Оно запамінае нават, можа быць, адразу, калі ты заходзіш на лакацыю, оно запамінае, колькі табе патрэбна, каб яно спрацавала. I've spotted something. Лось дакладна за нас? Я думаю, што так. Але не пашчасціла, і ён Іфана, яны часта абіраюць Іфана як сваю цэль. Мне не падабаецца гэта. Пры гэтым Іфан мае, хоць ён мае вельмі моцную здольнасць. О, дарэчы, яшчэ адзін прадмет выпаў. Давайте іх перададзім Іфану. Так. Я там усё папранаў, гэта ж ужо апрануты варыянт мой, так? Новыя рэцэпты. Гэта... Это можна таксама Іфану ўсё адправіць. Было бы файна выбіць броню тым пачварам. О, тут ёсць пояс з лідарствам. Я нават не заўважыў такі. Цудоўна. Цябе на продаж. Рэкінжал. Так, і гэта ўсё Іфану на продаж. Так само на продаж. Не, лепей не трэба. Это стрэлы Іфану, гэта Іфану. Это ўсё Іфану ідзе. Ёсць. Неблаго. Ну і вось гэта можна таксама. Няхай да Іфана ідзе ўсё, што яму патрэбна для таго, каб стрэлы рабіць. Ну, DOS 2 недрэнны інтэлект у ворагаў. Гэта так, яны не спрабуюць вам паддавацца. Просто пытанне яшчэ з інтэлектам. Я скажу, калі гуляю у ДНД, так, а да ДНД я кантралюю шмат пачвар, вельмі ўплывае... Я не ведаю, я разумею, што распрацоўваць гульню і рабіць розныя інтэлекты ў розных ворагаў, гэта прям складана. Вось, але ў рэальнасці, у вас, ну, калі у істоты не шмат інтэлекта, яна ж не можа прыняць рашэнне для яе прыкладна адно і тое ж, каго біць, ёй без розніцы. Хто б, ну, істота з нізкім інтэлектам будзе біць, што ёй падабаецца. Вось. Зразумела, што нават істота, у якой хаця бы хоць крышачку інтэлекта ёсць, яна будзе атакаваць тое, што больш слабае. Таму што, напрыклад, нават гобліны разумеюць, што... Нататачкі нейкія. Давайте прачытаем іх. Медычны лог. Так. Рознае прымяненне на істот, на чараўніка крыніцы і на чалавека без крыніцы. Не чараўніка крыніцы. Добра. Розныя, там нават забівалі людзей пад гэтым. Вось, і атрымліваецца, вельмі залежыць ад таго, з'яўляецца персанаж там разумным ці не, на мой погляд. Я разумею, што у камп'ютарнай гульні гэта значна складаней. То бок ты максимум можаш сабе, ну, там 2-3 інтэлекты зрабіць, там, узроўня. І паводзіць, заходзячы з гэтага. Напрыклад, просто зомбі будзе проста ісці і біць першую цэль, правильно? Зомбі ўсё проста. Ён не будзе абіраць зручную цэль. Ну, не зручную, а, скажем так,
самую небяспечную цэль. Але калі у вас хаця бы ёсць гоблін, ён нават самы тупаваты гоблін, ён разумее, што просты канцэпт таго, што метал будзе біцца складана аб метал, і таму ворага ў бране біць ну такое сабе. А вось той чалавек ззаду, які стаіць заклёнак наносіць, вось ён небяспека. З ім трэба змагацца. Вось. Цікавы просто факт, што ў гульнях такое часта не робяць, таму што гэта складана. То бок у вас па сутнасці ёсць толькі адзін інтэлект на ўсіх ворагаў адначасова. Але я гэта яшчэ не прачытаў. О, вітаю, Nine Ravens. На Экліпсіум адправляецца 2500. Што гэта такое? Артхауса не хапае, я зразумеў. Што такое Экліпсіум? Экліпсіум. Блін, нешта. Экліпсіум. Ось, знайшов. Ага, зразумеў. Вельмі вызначаецца адразу. Окей, ладно. Цікава. А гэта прям хоррор нейкі, а то па яму не зразумееш. З рукой нешта хадзіць. Мне падаецца, Тодзі ў такое гуляў. Я магу памыляцца. Нешта рукам па тыпу наперад выстаўлена і даволі шмат інтэракцый розных, не? Мне падаецца, гэта яно. Выглядае цікава, так. Дарэчы, для тых, хто не ведае, Nine Ravens гэта стрымер, таксама стрымер, ён в асноўным вельмі любіць хорары, так, і рознае вельмі дзіўнае. Таксама шмат малюе, прапрацоўвае свой сусвет муж-павукоў. Так што калі вам цікава, калі ласка, завітвайце да яго, спасылачка, там шатаут ужо быў кінуты Арыгана, дзякую вялікі табе, Арыгана. Блін, прям цікавая. Ну, я такі гляджу, і прям і стылі, месца, ну, лакацыя нейкі прям вельмі дзіўныя, скажем так, мне цікава, што там адбываецца. Вайбовы хоррор з логікай сну. Ну, кайфова. Цікавенька. Так. А што я? Дзе я? Працягваем лутагоблініць. Вось чым я займаўся. Я трындзеў і лутагоблінстваваў. Ну і дарэчы, наконт лутагоблінства. Лоіс, калі ласка, тэлепартацыя. Вось так можна пранікнуць у гэты пакой. Пэйн? Уключай рэжым лутагобліна. Кнопачка, якая адчыняе гэтыя дзверы. Я магу ўсіх прымусіць сюды падысці? Давайте ўсе падыходзьце. Амулет розы. Так, усё забіраем. Опа. Нейкі пярсцёнак. Так, а ты, чырвоны прынц, калі ласка, забяры усё гэтае. Можна гэта куды-небудзь ось так перакласці? Гэта у кішэню не пакласці, добра, зразумеў. Няблага. Зараз разберемся з гэтым усім. Малюнкі гэтыя, дарэчы, шмат не важаць. Можна прадаць будзе. І адпраўляем да Іпана. Пацука ў той роса няма. Не. Так, дакладна. Тоді нешта гуляў якраз такі пацук, па-моему, быў у руцэ, нешта такое. Так, вогненная палка нейкая. Гэтыя панчаткі можна адразу на продаж, яны не даюць ніякіх эфектаў. Так. Гэты двуручны меч. Гэта таксама без эфектаў. 3 розных амулеты. Не, пачакайце-ка. Вельмі падазроныя 3 амулеты. Пакідаем пакуль. І палку гэту таксама мы можам на продаж, таму што яна хоць і моцная і высокага ўзроўню, але не мае ніякіх эфектаў, там адпраўляецца. Вось гэта пярсцёнак. Аэратургія і геамансер. Мне падаецца, для Лоіс якраз. Вось, у яе ёсць якраз такі ідэальная замена. 5 магічнай брані. І аэратургія. Не, нічога такога. Яго ёсць на піракінез.
Можна замінити хоча б 2 магічні броні, заробити собі. Іфану, і гэта іфану просто так. Ще подається навели порядок. Нам треба чароўныя вазочки. Ось, это ўжо файна было бы. Давайте зараз добяжым зноў до гэтага гандляра. І мы ж яшчэ нават увесь пакой не агледзелі. Тут яшчэ цэнтральная частка, якую мы просто выйшлі, мы ўсё па... Ось эту старажытную кнігу забяром. Я бы хацеў забіць тых пачвар унізе, але яны нейкія моцныя. Толькі я так разумею, яшчэ нам яна і па сюжэце патрэбная. Той пакойчык. Формулы, геаметрычныя малюнкі, ўсё усеяна лічбамі і нататкамі. Так, калі ласачка. 2000 нават мы можам зарабіць з таго, што мы зараз накралі. Гэта мы дакладна адпраўляем сюды на продаж. Пальчаткі гэта ўжо таксама не вельмі актуальнае. Таксама як на продаж. Нормально, так мы амаль все грошы у яго забяром. Можа быць, все ж таки хоць што-небудзь ужо зараз набыць у яго. Персёнак на піракінез. Альбо вось гэты амулет. Не, давайте спачатку абмяняемся з ім грашыма просто. Вось так. Таму што просто адвагі пазбавіцца, так? І... перстёнак на піракінез. У нас і так файныя перстёнкі, так? Ён нам не спатрэбіцца. А вось гэты амулет... Так, я думаю, амулет можна набыць. Каралі гэтыя. Вось яго. І падаецца ўсё на гэтым. Даволі шмат мы заплатім, але зноў жа, чаму бы не? Як жа доўга прыходзіцца шмат дзеянняў рабіць, каб атрымаць сабе пажаданы эфект. То бок я зараз гэта... Ну, я сам яшчэ раблю дадатковыя дзеянні лішнія, але глобальна гэта ўсё роўна вельмі шмат. Ты пойдзеш на продаж. Ён, дарэчы, даволі дарагі. Не, давай навошта яго прадаваць, калі мы можам камусьці яго прануць, правильно? Ён не патрабуе нічога. І, напрыклад, Лоіс, ён можа цудоўна падысці. Таму што ён дае хоць адну канстытуцыю. Так, мне падаецца... Іфану. Ой, не Іфану, нашаму. Нават... Не, блин. Давайте гэта Лоіс пойдзе. Больш трапна для яе. Рэтургію падвышаю. Не, ладно, пакуль пакінем. Потом задумаемся. Дзе там каточак гэты? Не, пачвара. Я крышу і гэта клік-клак, божухна. Чаму? Клік. Не, гэта не тое. Гук. Клік-клак. Ну, клацае, карацей, калі ходзіць. Калі я спрабую паляваць на свае ахвяру. І мой хвост паводзіць сябе быццам бы ў змяі. Што цікава, у гэтага кота ёсць костка на вушах. Я толькі зараз зразумеў. Это вельмі дзіўны кот. Яго хутчэй сабралі, чым, ну, ён такі быў. То бок гэта не шкілет кота, гэта хутчэй проста сабраныя косткі, каб выглядаць як кот. Так, як Андет сказаць, што мы гэта вельмі разумеем, наколькі яна пакутуе. Як ты стал андедом? Не кранай мяне. Маё існаванне само па сабе гэта праклён. Я з'ела хворую мыш.
І заснула, а ён прынёс мяне зноў да жыцця. Ці гэта кот Далес? Mumsy? Is she here? Mumsy, where are you? 'Tis I, Booply Bear. I am quite changed. Ага, гэта каточак Далес, якога ажывіл Таркін для яе. Сказать, что Далес прислал нас, сказать, что яна прислала нас, каб мы пачалі вырушыць карабель. Яна даслала цябе? The cat begins to purr and rub itself on your О, ён церціся пачынае да нас. Таму што верыць нам. Any friend to Mumsy is a friend to me. Любой сябр маці, гэта мой сябр. Я верую, што песня павінна быць дзесьці тут. Дзе бы нам шукаць? Oh, I don't know. О, я не ведаю. Direction of over there. Дзесьці вось там. Пачухаць кота. The cat purrs, an eerie clicking sound. Кот пачынае мурчаць вельмі дзіўным клацаючым гукам. Tell Mumsy to come back soon. Now that I am but bone, I'm too light to trip the moving door. I'm sure there's a rat back there. Добре, це каточок Далес. Our shield speaks, Quercus. Prick up your phantom ears. До речі, у Кверкуса та ж сама проблема. У катоў у гэтым сусвеце чамусьці ёсць касцяныя вушы. Не пытайце, чаму. Так, ладно, гэта ўсё кніга. Это яна? Это ўсё не яно мне нешта мне падказвае. Это ўсё не яно. О. Оп, не тое. Я зараз зразумеў, што узлом мне патрэбны быў гэта самае. Так. І клок вось. Блин, патрэбна было за свайго персонажа паспрабаваць. Ну ладно. Я ўзгадаў аднаго, што мне крадзеж быў у Фейна. Ён быў якраз таки для таго, каб узламваць розныя рэчы. Што ў мяне зараз? Сівері, толькі адзін узровень. Блин, давайте перакінем пункты зноў. Чырвоны прынц, калі ласка, вазьмі сабе ўсё. Мы прям ад тэрікінез зараз пазбавімся і поўнасцю ўсё пазбавімся і вернем у крадзеж. Я ўзгадаў, навошта ён мне быў патрэбна. Телекінез. Ось. Усё украдзеш. А то я такі, блін, навошта ён мне, ну, падумаеш. І вось зараз яно і ўсплыло. Адзінае, што ў чырвонага прынца няма бясконцых адмычак, як у Фейна. Просто Фейну, і з-за таго, што я ім асноўна бегаю, гэта праблема сама па сабе становіцца. Падманулі котачку. Нічога, ёй нічога дрэннага гэтага не здарылася. Гэта далой сюдзе і золата яшчэ. Штосьці заўважылі. Бацем бы кнопка, так? Тады і тут павінна быць штосьці, правильно? Так. Куды вы усе пабеглі? Чырвоны прынц, узламай гэта.
Дзённік. Так. Я, вядома, я спадзяюся, што гэта мае сэнс. Таму што інакш гэта будзе нікуды не прывядзе, калі я згублю сваю галаву. Адзінае, чаму я магу давяраць, гэта мае пачуцці. Без гэтага я не лепей за іх. Мой good sense у сэнсе можа быць адчуванне справядлівасці. Ну, не адчуванне справядлівасці, просто сваім пачуццям давяраць. Адчуйце сваёй верыць. Без гэтага я не лепей за іх. Няўжо гэта так жа па-вар'яцкі, як гэта выглядае? Мы так падобныя. Паміж намі ёсць падабенства, якое я ніколі не адчувала. Мне падаецца, гісторыя намалюе мяне тым жа чынам, што намалявала яго, калі ў мяне не атрымаецца. Даліс тыран, даліс рекс. Моц, гэта важна. Я сказала гэта яму у пэўнай форме, ён сказаў, адказаў на гэта ў іншай. Моц неабходная, каб рабіць вялікія рэчы. Важныя рэчы. Адзіную важную рэч. Ён ведаў гэта, і я так же сама, як ведаю гэта я. І галовы паляцяць на шляху. Але ў гэтых хвалях нешта важнае, так, shakes loose, нешта каштоўнае вызваліцца. Я ніколі не сустракала таго, хто бы разумеў гэта. Што б я толькі не зрабіла, каб зняць гэтыя bars, ну, карацей, гэтыя клеткі і сесть каля яго, паглядзець прама яму ў вочы. Я ўпэўнена, што я бы пабачыла ў іх сваё адлюстраванне. І чаго ж я чакаю? Под конец дзённіка адзін запісаў вельмі вылучаецца. Ён напісан вялікімі літарамі. Тая ж самая, тым же самым почеркам, як і раней, але не тым же самым настроем. Цудоўна. Ён пабачыў мне так шмат. Нават больш, чым я магла бы і шукаць. Форму, якую ён мне паказаў. Складана паверыць. Так. Мне складана паверыць у той, што мае крылы былі, ну, figurative. Типу... Figurative. Не літаральнымі. Ну, то бок, яны былі як фігуральнымі, вось. Ну, па сутнасці так, яно будзе фігуральнымі, не літаральнымі. Правильно, ёсць же такое слово фігуральны? Я, можа быць, просто у мяне ангельскае наклалася зараз, і ўсё, я забыўся. Пирамидка телепортации. Оп, заберу. Лист. Прочитать. Треба скористатися. Попереджую. Так, бла-бла-бла. Add essential. Не зрозуміло. Давайте заберем. Типу... Блин, а что я забрал зараз? Обложок на не тое. Давайте заберем с собой. Быццам бы усіх шукачоў пазбавіць сваіх рангаў. Ось такое было. Але які сэнс? І шукачы былі часткай ордэна? Я такое уже забыў нават, калі гэта так. Пыльны томік. Вось гэта хутчэй за ўсё тое, што мне патрэбна. This is written in ancient lizard script. It appears to be a song. Добра, там ёсць што прачытаць. Ифану, Ифану. Ифану, гэта ўсё вінчык Ифану ідзе. Бутэлечку, ой, бутэлечку, боже. Гэтым. Мы зараз адправімся, пірамідку скарыстаем. Я вось не ўпэўнены, мы ж не пацягнем нармальна бойку там унізе. Нам лепей спачатку атрымаць сабе ўзровень, нам не тое, каб шмат засталося адносна. Ну як, не шмат. 15 000 нам засталося. Гэта даволі шмат усё ж такі.
Але можем паспрабаваць. Ну давайте пірамідкай скарыстаемся. Опа, і бойка. Адразу. А, ну і вось яна прыводзіць мяне сюды. Ладно, так. Я не заўважыў, што тут пірамідка таксама ляжала. Давайте воўка прызовем. Ифана. Ваўчок. Давай. Выклікай на сябе. Атакуй. Ваўчка нармальна яму так накідалі, але гэта затрымае гэтую пачвару тут. Пасова. Ворожых персонажаў вакол нас у полымя. Цудоўна, гэта нармальнае пашкоджанне. Часціня розуму. Ифан увесь свой ход аддаў на тое, каб прызваць ваўка. Это трошки не так прыемна. Так. Так. Гэтыя пачвары. Давайте яшчэ. Не, гэта не дацягнецца, на жаль. Хуткасць. Ифану дадзім. Калі ласка, не ў Ифана. Дзякуй. Не ў Ифана. Цудоўна. Гэтым можна скарыстацца і справацыраваць іх двух. Правакацыя на сябе, а праварот 2 патрабуе. Не, давайте праварот скарыстаем у першую чаргу. Цэпі гэтыя. Я начапіць іх пакуль не магу. Яны не звяжуць мяне, таму што патрэбна фізічная броня. Давайте тады на Лоис накладзем каменную броню, каб яна перажыла. Так, ёсць. А можна ваўка увесь час з сабой вазіць? Я думаю, што не. Я думаю, што ён знікне, не? А можа быць і... Слухай, я нават не ўпэўнены. Ён просто не перажывае гэтую бойку. Ну, гэта відавочна для мяне. Нельга. Ну, то бок па-за бойку ён просто знікне, так? Не, так і не атрымаецца ў мяне. Трэба нейкага пэўнага вылучыць і па яму ўсе пашкоджанні наносіць. Не, давайте бафы. У першую чаргу магічная броня. Пайшла. Гэта натхненне. Ёсць. І вось зараз на гэтым сканцэнтруемся. Без розніцы. Каго давайте вось таго будзем у першую чаргу біць. Магу рикошетом, так? Яны ж дастаткова блізка адзін да аднаго. Так, я думаю, магу. Не атрымалася. Рикошет не спрацаваў. Прадзяўваў толькі пункты дзеяння. Прабіў, нормально. Так, нават чырвонаму прынцу балюча, настолькі балюча яны б'юць. Ваўчок знік. Але ён прыняў на сябе 2 удары. Гэта цудоўна. Хваробу наклалі на Лоис. Давайте вось гэта из-пад зямлі. Оп. Ёсць. А зараз да Ифана, калі мы разаб'ем ім магічную броню, а яны могуць скакаць да Ифана колькі заўгодна. Я б нават, можа быць, і за Ифана наадварот і скокнуў бы да іх. Так. Добра, гэта ёсць. Яны зацішылі яго. Што я магу зрабіць тады? Рывок сюды, каб ён ход свой прапусціў. І удар сюды. Ось так, нормально. Працягваем убіваць магічную броню, хаця бы каму-небудзь з іх.
Шок не спрацаваў. Асляпленне. Оп. Таксама. Нормально. Фізічную броню выб'ю вось гэтаму хлопцу. І, может быть, я протягну просто ему настрелюваць, правильно? Давайте я яго затрымаю, каб ён адтуль не сышоў. Усё. Ён застаецца. Цудоўна. Я могу яшчэ фаербольчикам кідануть. Оп, я падпаліў чырвонага прынца. Неўдала. Падпаліць персонажаў вакол нас, варожых. Файна, пакуль добра ідзе. Яны андэды ці не? Сопротивление толькі па ветру. Цудоўна, яны не андэды. Я могу іх атруціць. Упс. Так, ёсць, падпаліў. Цепі болю. Давай-ка ты... Оп, звязалі яго. І кінем шчыт. Можна, блин, можна было бы опрокинуть кагосьці з іх, але толькі не атрымаецца. Я ўжо, на жаль, усе пункты дзеяння скарыстаў. Лоіс, як у цябе справы? Не той, каб цудоўна, я б сказаў. Яны гаранці гэта файна, я не жадаю гэтага прырываць. Давайте збяром іх разам. Можа быць вось гэта, шакаваць. Дыстанцыя не такая далёкая. Ага, вось можна тэарэтычна да 2 персонажаў. Ёсць, мы іх шакавалі. І застанілі нават абодвух. Цудоўна, яны прапусцяць свае хады. Чакаем. Калі яны атакуюць першага неіфана, ўсё даволі проста. Мінус 1. І ён памрэ зараз ад свайго хода жа. Файна, вось і ўсё. Цудоўненька. І мы пачнем яшчэ. Файна. Не складана. Лімончыкам перснуць. Так. Ой, я нешта неяк дадаў крывавата. Так. Не, ўсё нормально. Это ўсё не вельмі важнае. Ну, я так разумею, гэта і ёсць яе схаванае месца, дзе знаходзіцца кніга. Я альбо пірамідкай тут апынуўся. Давайте другую пірамідку забіраем. Ось, мы альбо пірамідкай тут апынуліся б, альбо знайшлі бы ўваход. Ну, у абодвух выпадках. У прынцыпе, няблага. На жаль, узроўня гэта нам не дало, але, можа быць, 7000 досведу нават атрымалі за гэта. Так, шкляночка чарвей. Ось гэта кніга. Яшчэ нейкая. Просто кніга. Не, гэта не той тады. Так. Ну, атрымліваецца ўсё. Пірамідкі у нас ёсць. Файна. Там дзённік ёсць карабельскі. Што цікава, калі мы выбіваем магічную броню, нават калі дабяруцца да іфана, на які стаіць ззаду, па сутнасці ён усё роўна ў бяспецы. Было б файна, каб сам іфан выбіваў бы магічную броню вельмі эфектыўна, але, ну, маем, што маем, таму што броня ў яго на стралка. Дзённік, мадам, як я і запытаў, я перанес... Я правёў усе выпрабаванні на гэтых дэманічных пірамідах і прыйшоў да наступных высноваў. Выкарыстоўванне піраміды пераносіць цябе да іншай. Звязаныя істоты таксама будуць перанесены. Так, вы можете выкарыстоўваць піраміду, пакуль трымаеце яе ў вашай руцэ, альбо ўзаемадзейнічаеце з адной з іх, калі адна з іх ляжыць на зямлі. Дакранца да піраміды недастаткова, каб скарыстаць ёй.
Вы павінны атрымаць доступ да яе іншых здольнасцяў па іншым метадам. Это ўсё, што... І вось гэта апошняе менш за ўсё зразумеў. Это ўсё, што я раскрыў, але вы можете палічыць гэта... Але, можа быць, вы зможаце даведацца яшчэ больш пра гэтыя рэліквіі. Таркін. Пірамідкі былі ў першай частцы, давайте раскідаем Ну, пірамідкі файныя для мультиплеера. Альбо для пераноса, для спробы хутка пераносіць групу. Зараз нам няма неабходнасці, вось, дарэчы, тэлекінез у нас ёсць, так? Я бы адправіў... А, не, я прям пазбавіўся, па-моему, усяго тэлекінеза, так? Так, я пазбавіўся ад усяго тэлекінеза. Калі вазьму тэлекінез, можна будзе перадаць гэта ўсё чырвонаму прынцу, няхай чырвоны прынц будзе закідваць пірамідкі, перасоўваць нас куды-небудзь. Дзякуючы чым можна перабірацца пад незручнае рознае месца. Это ўсё забіраем. Ключ. Ладно. Гэта перадаем Ифану. Это Ифану. Ну і ўсё. Зачысцілі. Но зараз ёсць кніга, можна паспрабаваць з гэтай кнігай якраз такі праспяваць фігуры на караблі. You saw what I could not. It seems Melody is quite right. Так. Ну, шчыра, я гэты нават эпізод з караблём увогуле, я не запомніў яго увогуле. Ну, як, я памятаў яго, калі мы трапілі на яго, і мы пачалі штосьці рабіць, я яго пакраху пачынаў узгадваць. Але прыкол дасу тым, што я думаў, што ён прям маленькі, а мы на ім ужо 2,5 гадзіны. Прям нават больш. Гэта трошки здзіўляе тое, што наколькі памяць падманвае. Скрута, няхай застаецца. Это можна на продаж і Ифану. The figurehead looms ahead, continuing its silent watch over the seas. Спець песню з томіка, які ми знайшлі ўнізе. The deck beneath you groans and trembles, like the ship itself is awaking from a slumber. Угу. Прачнулася галава карабля. Нагадваю, увесь карабель зроблены з жывога дрэва, які належаў эльфам. Наверх яго, на гэты карабель, яшчэ на галаву гэтага карабля, наклалі метку як для раба. І ў выніку яшчэ нейкія заклёны. У выніку, па сутнасці, увесь карабель гэта жывая істота, які будзе ледзі помста, называецца гэты карабель. І карабель будзе рухацца толькі таму, хто будзе, ну, мець над ёй уладу. Вось. Толькі абмежаваная колькасць людзей увогуле ведалі, як гэта зрабіць. І ў асноўным гэта была Далес. Ты не ведьма. Ты не Далес. Ты прапеў песню. А ты зараз ты павінен набраць мой лёс. Ці будзеш ты маім новым гаспадаром? Мы жадаем спачатку паразмаўляць з кім альбо з чым мы зараз размаўляем перад тым, як мы прыйдзем до нашага рашэння. Спытай. Я тут, каб служыць любымі магчымымі спосабамі. Так. Варыянты. Сказаць, які бы дух не знаходзіўся ў гэтым дрэве, у яго магчыма павінна было быць іншае існаванне. Ці можа ён узгадаць што-небудзь. Ну, хутчэй, гэта яна. Ну, хутчэй, яна карабель. Так. Скрыкат карабля... Як это? Замаўкае. Калісьці я была эльфам. Я памёрла і была перанароджана як дрэва продкаў. У прыгожым лесе, асяроджаны такімі жа, як я, адначасова і плоцію, і каранямі. Але той час прайшоў. Я бачыла, як той лес знішчылі, і мяне забралі. Мае ўспаміны былі згублены, як лісце з маіх галін. Так.
Нормально, чем кораблик. Рановато, не? Мы только-только познакомились. Сказать, як здарилося, жива істота стала виглядати як магістерський воєнний корабель. The sails overhead billow outwards suddenly. The sun is blocked, так. momentarily casting the dragon figurehead into shadow. Як вони? Sails. Що у нас там? Ветрозі, ось. Є, так? Ветрозі. Ветрозі випросталися. Сонце було заблоковано і таким чином прикрило фігуру корабля у тінь. Магістри. Яны знищили священные эльфийские земли и вырвали древо продков з землі. І я была одна з їх. Яны разорвали мяне і пераўтварылі ў гэтую пачвару. Мы готовы принять наше решение. The creaking of the ship beneath you ceases. Конечно, мы не рабаўладальнік. Мы жадаем, каб корабель быў вольны і спадзяёмся, што ён дапаможа нам узамен. Ты добры. Але я ніколі не буду вольнай насамрэч. Ніколі насамрэч не буду вольнай. Я корабель. І мной патрэбна кіраваць. Давай мы... Дозволь мне забрать тебя туды, куды ты жадаешь. Мы можем пойти своими шляхами, тады, як только ты будешь... мы можем отправиться тады, калі ты пожадаешь. Корабель прачнуўся. Добра. Ты готовая наплыть? Так. Сказать Мелоди, что корабель готовый и готовы отправляться. Повольная беззубая усмешка, беззубая, ну, в сенсе, что, я так разумею, что она не размыкая вусны, просто она литерально беззубая по-ангельску. И так звычайно не кажуть на ангельской, з'являються на її твари. Тады ў Дрифтвуд. Напереди небяспечныя воды. Будьте упэўнены, што вы абралі правільных кампаньёнаў. Таму што гэта можа быць ваш апошні шанец, каб змяніць сваю групу. Ці ўсё? Даецца ўсё. Час адпраўляцца. Сапраўды так. Наперад. With the sun on their backs and the wind in their sails, the Godwoken watched Fort Joy shrink behind them. But their capture of the Lady Vengeance had not gone unnoticed. Магістры нас зауважили. Я так розумію. Добра, сутычка караблёў. А вось і Даліс. Молот. Ты скраў мой карабель, забілі майго біскупа і спаспрацоўнічаеце з дэманамі. Але вы не маеце ніякага ўяўлення, з чым вы маеце справу. Фігура у плашчы. Мы гатовыя, містрес, божухна, гаспадыні. А ці гатовы яны? Я абяцаю, гаспадыня. Я упэўнены, што яны добра сябе будуць паводзіць. Яны павядуць сябе дастойна. Добра, пакажы мне. У нас наратар змяніўся, быў мужчынскі голас раней. Я не памятаю, хто быў наратарам. Так, я памятаю, што бойка непростая. О, для ўсёй бездны. Слухай, мы гэта не пераможам. Але я магу перанесці нас у бяспечнае месца. Табе патрэбна выйграць нам час.
Давай, зроби, що можеш, бога обуджене. Боже обуджене? Худші паразити. Я за этим розберуся, господиня. Так, он там находил. Их вельмі шмат. Спыніце гэтага эльфа, яе закон павінен быць спынены. Так. Ці магу я... Гэтых монахаў можна лёгка спыніць. Узброены монах. Божухна. Вось гэтыя пачвары я магу іх пад свой кантроль узяць, вось што цікава. Так, давайте-ка захаваемся тут. Дыстанцыя, слухайте, я паспрабую, гэта рызыкоўна. Але я бы хацеў паспрабаваць іх узяць пад свой кантроль. Вось так. Ага, не дацягнуся так. Не, давайте загрузімся зараз. Тады гэта... Ну, я просто падумаў, калі мне атрымаецца скокнуць прямо ў цэнтры іх, то я змагу пракантраляваць 3 ворагаў адначасова. Мне бы лепей аб'яднацца са сваімі. Могу я доскочить вось туды? Не могу. Давайте я за свой пункт дзеяння гэтыя нулявыя пройду максимально и паспрабую скокнуць наверх. Атрымаецца, цудоўна. І гэта мы скінем уніз. Нельга? Забяру сабе. Не-не-не, забирай. Оп. Забрали. Цудоўна. Тут бяспечна будзе. Ён отсюда не стрельнет, потому что я херней займаўся. Блин, я за того, что неправильно просто натиснул, я продевал. Давайте-ка. Яшчэ раз. Так. Так. Забрали. И у меня зараз по 2 пункта дзеяння. Цудоўна. Так. Цудоўна. Ось туды і настраляем. Звязать. Можна з кім-небудзь звязацца? Вось гэта монах. Няхай будзе. Оп. Подойдем. И проворот зробім. Вось гэтага хлопца трэба выносіць. Так, тут, каб яны не праходзілі, нам патрэбна спыніць іх. І таму мы тут паставім гэтую зямлю. Куды она будзе ісці? Калі я правильно разумею, так? Так, яна будзе запаволіваць усіх ворагаў. Так, там у меня персонаж выбухне. Давайте яшчэ. Подпалили. Ладно, не совсем то, что я ожидал. На ёй зараз статус, які я не ведаю, як ці могу я позбавиться ад яго ніяк. Давайте вось так отойдем. На нашу лось наклали бомбу. И она выбухне праз пэўны час. Я только не памятаю, что за это мне рабіць-то. Калі гэта магічная атака, то, в принципе, я могу... Давайте вось так накладем. И паскарэнне на персонажаў. И наверх. Каму яна больш за ўсё спатрэбіцца? Давайте все ж таки на Лоис. Может быть, калі яна выбухне, і патрэбіцца жыццё. Скок Фенікса. Блин, ён прям адразу доскокнуў до нашай эльфійкі гэтай. Гаррет прямо ў самый центр скокнуў, маньяк.
Боже, на Іфана знову напали. Не подобається, коли на Іфана нападають. Так, і гэтую пачварку мы ачаравалі. О, цудоўна. Яна не заскокнула да Іфана, Іфан узяў кантроль над ёй. Так, і вось яна пачала каставаць сваё. Ты не забярэш мяне зноў, Даліс. Кажа карабель. О, нанесла помсту. Што гэта такое? Што гэта такое? Помста. Леди Помста наклала эфект. А, яна наклала бафы на ўсіх нас, але праблема ў тым, што яна наклала баф яшчэ і на таго, каго мы кантралюем, вось гэтага манаха. Упс. Ну ладно. Яна нам дапамагае. Файна. Мне трэба вось гэтага дапаможніка вынесці ў першую чаргу. Занадта далёка? У сэнсе занадта далёка. Гэта нават не прымаецца як адказ. Божухна, божухна. Ну ладно, тады што-небудзь зробім. Давайте гайста гэтага будем біць тады. Гэты чел зноў будзе хадзіць. Ау. Ну гэта хоць не мы, але балюча. Вітаем, ты горай. Так, гэты монах. Гэта ўсё не вельмі прям перашкода. Давайте правакацыю на монах. А, на яго правакацыя не спрацуе. Не, спрацую. Правакацыю. Ён абавязаны будзе нас атакаваць, і гэта нанясе пашкоджанне вось гэтаму монаху. Мы яго не бачым, і падысці мы да яго не можам. Божухна, божухна. Можна што-небудзь зрабіць? Ладно. Перанеслі нашы пашкоджанні на гэтага монаха. А ён можа дацягнуцца до нас. Вось жа. Гаррет, купіць хадзіць там полымі. Вось гэтага гейста. Я магу яго неяк? Што-небудзь зрабіць патрэбна. Было бы файна гэтага гейста просто телепортнуць назад. Мне зараз, на жаль, телепортацыі няма. Так, я накладу больш бафаў на нашага Іфана. Гэтую атруту можна на яго накласці? На ціхага назіральніка гэтую. Атруцілі, цудоўна. Куды ты полез? Такі ўжо монах. Змацненне на гейста наклаў. Ну ладно, гэта не самы дрэнны спосаб. Яшчэ. Так, на сябе, калі ласка, Лоіс, накладзі ўхіленне. Это можа мне дапамагчы. Телепортацыю на цябе і вось туды куды-небудзь у полымя. Так, і зараз з гэтым хлопцам разабрацца нейкім чынам. Мелоді кажа про тое, што мы павінны абараніць. А чаму ён ігнаруе свой таунт? Ён там учмурыў гэты монах? Так, гэтая пачвара прорвалася. Праз усё гэтае полымя. Вось вельмі карысная дапамога. Мелоді працягвае заклён свой наносіць. Мне патрэбна нейкім чынам зняць магічную броню.
Ці гэта я на кампе, ці на PlayStation? Ну гэта на кампе, не. Гэта не на PlayStation. Гейста было бы файна выбіць нейкім чынам ад нас, альбо ўвогуле ўзяць пад кантроль. Я змагу гэтай стралою выбіць яму і броню я пракінуць яго. Падаецца, магу. Не, гэта не спрацуе так? Блин, прадзябаў. Давайте тады лячэнне на сябе. На Гарата праклён быў накладзены. Гарат увогуле перажыве гэта ці не? Нешта пакуль выглядае, што не. А чаму правакацыя не спрацавала? Вось гэта мяне здзіўляе. Ну ладно. Давайте яго пракінем. Менш хадзіць будзе. І на Гарата, на жаль, нічога не накладу. Магу я каму-небудзь прапанаваць? Вось, Ифану. Узмацнілі Ифана. Гэты монах выйшаў пад нашага кантролю. Яны ўсе пазбіраліся там пачвары такія. Давайте яшчэ выбух. Палілі ворагаў. Яшчэ больш полымя. Цудоўна, і атруту на іх усіх. Цудоўна. Гарату прям дастаецца. Ай-яй-яй, ай-яй, дастаецца Гарату. Гэтых ворагаў і наколькі можам стрымліваем, але гэта не настолькі прям дапамагае. Да Гарата я дацягнуся? Не, не дацягнуся, ён занадта далёка. Гарата, падаецца, заб'юць. А што ж я зрабіць-то магу яшчэ? Гуляць у Divinity Original Sin 2 ці Baldur's Gate 3 праз геймпад вычварэнства. Я скажу, мне сябар гуляе праз геймпад, яму кайфова ў Baldur's Gate 3. Прям вельмі файна яму, я скажу. Ён паспрабаваў потым на кампе пагуляць, яму не спадабалася. І гэта чалавек, які не любіць гуляць у гульні на геймпадзе. Так што, мне падаецца, справа звычкі. Ай-яй-яй, ай-яй, Гарат. Ой, Гарат, Ифан. Ифан амаль скончыўся. Яшчэ апошні ход. Ты можаш адысці? Адход мне патрэбны. Давайте рикошет. Удобно. Я могу сабе ачараванне хутчэй за ўсё трымаць, правильно? Так, і вып'ем яшчэ зелля. Давайте моцнае. О! Ён амаль сам сябе забіў. Мяне выратавало тое, што ў мяне перк ёсць ад смерці, які мяне бароніць. Мне патрэбна гэты ход перажыць проста нейкім чынам. Так. Я прокинул. Але што я магу яшчэ зрабіць? О, мне... Я магу ярость накласці? Не магу ярость накласці на таго чала. Ладно, просто будем бить. Ну, яна-то дакладна перажыве. Нас адсюль тэлепартнуць. Просто пытанне, як бы мы так маглі... Супернова занадта блізка да сваіх. Хто там з ворагаў застаўся? Тут ёсць монах. А другі помер, так?
Просто тут же був яшчэ один ворог, правильно? А, вось з іншага боку, вось он стаіць палае. Гэта кінжальчыкі нічога не зробяць. Можа быць, атрымаецца што-небудзь зрабіць. Гарду прям накідваюць сканцэнтравана вельмі. Хутчэй за ўсё ён памрэ. Мінус гэты вораг. Тут. Гэта будзе хадзіць яшчэ, гэта будзе хадзіць. Вось гэты хлопец і вось гэты хлопец. Гэтага хлопца возьмуць пад кантроль, ён нічога не зробіць, так? Што я магу яшчэ? Мне літаральна пратрымацца адзін ход. Вось гэты гейст, он можа забіць каго-небудзь. Я магу яго спыніць нейкім чынам. Калі я змагалася, ставіла перса за чарваннем побач з Мелоді. Гэта мае сэнс, просто там усё ў полымі. І зараз Іфан зараз можа сам скончыцца. Іфану няма чым лячыцца. Іфана заб'е любое лячэнне, якое б я не наклаў. Давайте, блин, ну броню холода яму бессэнсоўна даваць. Я нават не ведаю, што мне зрабіць такога. Ну давайте, наверх туды магу закінуць іх? Давайте, тым, заморозку. Ён атакуе Мелоді. Ладно, Мелоді перажыве. За Мелоді зараз ўсё ў парадку будзе, карацей. Вось гэты гейст можа забіць каго-небудзь з нашых. Так, яны ўсе накіраваліся на Мелоді, Мелоді працягвае атакаваць. Ну, сваю заклён рабіць. Блин, ён вырваўся тэлепартацыяй з ачаравання. Воу! Мелоді прям накідалі. Але Мелоді паспееш. На высокай складанасці Мелоді... Усё, Мелоді тэлепартнула нас. With the help of the half-demon Malady, the Godwoken escaped through the veil that separates life from death. Яна нас літаральна у мір мёртвых закінула ўсім караблём. The air here has a familiar smell, like the place you grew up. Old memories begin to well within you, but the sweet sour smell of decay suddenly punctures them. Можа, мяне начальнік папрасіў праверыць як. Я паспрабавала і вока затузалася, але вось Kingdom Deliverance 1 і 2 з геймпадам праходзіла. Я скажу, што ну, зноў жа, справа звычкі. То бок сябар упершы пачаў з геймпада, таму што ён гуляў на сплітскрыне сябрам альбо са сваёй дзяўчынай. Вось, і ён спрабаваў, ну, ён на дваіх гуляў на сплітскрыне. І там геймпады зручней. Ну, типу, у тебе, па сутнасці, не такі вялікі выбар, калі ты гуляеш, і лепей навучыцца на геймпадзе, чым спрабаваць карыстацца там 2 клавіатуры, 2 мышы падрубаць, вось гэта ўсё, так? Таму там сплітскрін прям вам абавязкова. Ён пачаў з гэтага, а пасля таго, як я прайшоў... ён пераключаўся на клавіатуру і мыш, толькі калі неабходна было зрабіць тонкі скок. Таму што скокі вельмі незручна рабіць на геймпадзе. Вось гэта толькі. А у яго PS4 ён кансерватор, але думае набыць PS5. Ну, PS4 файная, яна ўсё яшчэ... Чацвёрка ўсё яшчэ нармальна трымаецца. Калі вы прям не такі прям вялікі, там, вы прям залежныя, як я, то я не думаю, што вам прям патрэбна PS5. Вось. Гэта не такі высокі скок у тэхналогіях, калі ў яго Pro, PS4 Pro, то тады ён прям 100%, ну, яму нармальна. PS Pro не настолькі моцна адстае ад PS5, але ўсё ж таки PS5 прыемней, калі вы можете сабе дазволіць, і калі вам падабаецца кансольны геймінг, то файная кансоль мне падаецца. Мне здаецца, ён можа трохі пацярпець і адразу PS6 купляць. Я скажу, што калі PS6 будзе, то розніца паміж PS5 і PS6 будзе прям такая нейкая мізерная. Я не ведаю, што яны могуць прапанаваць з PlayStation 6. PS5 была скокам. Яна мае палепшаную графіку, ўсё ж такі. Яна мае
значна больш стабільны FPS. Калі у вас была просто PS4, то скок на PS5 гэта вялікі скок, прям гіганцкі. Ну як бы гэта тыпу розніца не паміж пакаленнямі, а хутчэй розніца паміж слабым кампом і моцным кампом. Вось такая, ну для тых, хто разумее, так? Ну, вось у гэтым розніца. Але ўсё гулялася, можна было гуляць на 30 кадрах шмат чаго. PS5 зараз ўсё бярэ на 60 кадраў, і вы кайфово сябе можете чуваць. Так. Давайте далей. Паветра тут вельмі мае знаёмы пах. Быццам бы месца, у якім вы выраслі. Старыя ўспаміны пачынаюць запаўняць вас, але адчуванне пах распадання дыкей, гэта гнілі, пранізвае іх. Азірнуцца і зразумець, што мы тут ужо былі. A faint creaking sounds in the distance. Слабое скрыгатанне дзесьці ў далечыні. Ну, мы зараз у зямлі мёртвых. Дарэчы, богі? Дуна бог дворфаў, Ралік бог людзей, Амадзія багіня чараўнікоў, Врогер бог оркаў, Ксантэса багіня імпаў, Тирценделус бог эльфаў і Зорл Стіса багіня яшчураў. Ось такая. Наша богиня гэта Амадія, нагадую. Дарэчы, што цікава, яны ўсе звязаныя тут. Богі. А з кім мы будзем размаўляць тады, калі не з імі? Is that a tree? What's hanging from it? Серлора, давай. Мне што цікавіць, мы такія супер унікальныя героі. Той момант, калі ты думаеш, што ты галоўны герой, але насамрэч увесь гэты час Серлора гэта галоўны герой. Ты тут ходзіш, робіш, а яна рэальна такая, ну, мы выкарыстоўваем цябе як шчыт, мы рэальна будзем ратаваць сусвет, а ты тут займаешся сваімі справамі мелкімі. Гэта іх драсіль? Я не думаю. Я зноў жа, я лор не вельмі ведаю Divinity увогуле сусвета. Для мяне шмат чаго ў навінку. Оп, тут можна прайсці. Так, але, перад гэтым магу я падняцца сюды? Не магу. Але там ёсць чэрап. І тут ёсць тэлепорт. А дзе-небудзь можа быць яшчэ тэлепорт? Пірамідкай можа? Я магу закінуць туды так далёка пірамідку? Магу. Уп. Што? Верні пірамідку. Эй! Яна не працуе. Часці быццам бы блакуе. Эй! Ладно. Ну, яно ж павінна працаваць так, не? І ўвогуле пірамідкі тут не працуюць у гэтым свеце. Давайте выкінем одну з пірамідак. Не працую. Не патрэбна тут пірамідка? Сюды прайсці нельга. Ну, скок у мяне адсутнічае, у мяне няма здольнасці скока у майго персонажа. Прям няма. Ну, калі можна прайсці неяк без здольнасці, то я шчаслівы паслухаць ваше меркаванне. Таму што няма магчымасці скоку.
Я зараз пайду на вось гэтае перасячэнне. Не, тут толькі напрамкі. Я жадаю забрать той череп. Ну ладно, халя разім. Бо я варіантів не бачу. Дозамагаліся яны паміж сабою. Яны пад праклёнам. Давайте благословление на Амадию. Your whispered blessing slithers up the tree, cutting the heavy dark vines that hold Amadia in place. Так, благословение, якое вы прошептали, расслабляя древа, одрезаючи тяжкие темные лозы, якія трымалі Амадію. She jolts awake with a gasp, golden light pouring from her eyes. Яна вызваляецца, золотое святло льецца з яе вачэй. Дзіця маё, мое дорогое дзіця. Як же пашчасціла, што ты тут. Як же пашчасціла, што яны цябе таксама да цябе не дабраліся. Яны, пра каго яны кажа? Сілы караля, яны паўсюль. Яны усе. Будь асцярожны, дзіця. Не давярай ні каралю, ні попар, я не ведаю. Ні пекару, ні ваяру, ні падарожніку, ні сябру. Мы можем толькі верыць адзін у аднаго. Я веру табе. І таму я абрала цябе. У цябе чыстая душа. Нават іншая. Яна робіць паузу. Глядзіць праз плячо і бачыць, як іншыя вісяць з дрэва. Усе быццам бы іх, ну, быццам бы нежывыя, быццам бы усіх. Ну, быццам нежывыя, быццам бы яна бачыць іх у першы раз. Мои браты, мои сёстры. Гэта ідэальна. Так, ідэальна? Это апошні з твоих людзей. Ты павінен дапамагчы ім. Не, для іх занадта позна. Табе патрэбна гэтая крыніца больш, чым ім. Я кажу гэта не з Меліс. Я кажу гэта не са злосці, я кажу гэта з любві. Маю любві да цябе, Фаін. Маю любві да сваіх людзей. Гэтыя дурні гатовыя ахвяраваць гэтым сусветам. Так, this world... гэтым жа сілам, якія нас і падвесілі сюды. Мы адзіная надзея, якая можа выратаваць гэты сусвет. Ты і я у адзінку. Але мы павінны паспяшаць. Міньёны караля ўжо падыходзяць, яны так блізка. Блін. А можно сказать, что типу, а давай-ка я вызволю усіх астатніх? Спытать на конт міньёнаў караля, хто они такія? Калі я вісела з гэтага на гэтым дрэве, я бачыла, я мела прадбачанне. Я бачыла Ревелон запоўнены пачварамі. Пачварамі бездані, якія знішчаюць усё на сваім шляху. Яны служаць яму, і гэта і ёсць пагроза, яго абяцання.
Ти повинен, гэта не павінна адбыцца. Табе патрэбна спыніць яго. А можна вызваліць астатніх? Так, кіўнуць Амадыя. Што нам патрэбна рабіць? Быў час, калі ты кіраваў вялікай моцу. Ты павінен шукаць унутры сябе і адкрыць гэтую моц зноў. І потым ты павінен атрымаць боскасць. І зараз яе голас так змяніўся, акторка проста перапынак хутчэй ўсё зрабіла у гучцы, і зараз зусім з іншай ноткі яна пачынае. Калісьці святы Люцыян аб'яднаў сілы семярых супраць бездані. Ён павёў людзей Ревелона, і зараз, Фейн, ты зробіш тое ж самае, што ён, але ў адрозненне ад Люцыяна цябе атрымаецца. Паглядзець на яе са здзіўленнем. Яна жадае, каб мы былі наступным Люцыянам? Мы? Не, Люцыян быў слабы, Люцыян быў смяротным. Ты не з'яўляешься ні тым, ні другім. Ты паднімешся як вечны, дивайн, святы. Альбо сусвет трампіць у бездань. Богоабуджаны павінны стаць святым, але мы не можам давяраць гэтым смяротным. Калі у нас і будзе будучыня, то богоабуджаны павінен быць ты, Фейн. Так што ідзі, мой чэмпіён, ідзі, атрымай сваю боскасць. Казаць, што мы яе не падвядзем. Яна пачынае адказваць, але яе вочы змяняюцца. Яе мяккае свячэнне змяняецца цёмным святлом. Яна глядзіць і выдыхае. Не, я бачу іх. Прыслужнікаў караля, сілы і бездані. Яны тут. White-hot cold pierces your heart like a blade. You are frozen to the spot. The burning ice pumps through. Белое святло, так. White-hot cold. Лёд пронизае твоё серце як лязо. Вы замерлі. Палаючы лёд праходзіць скрозь вас як праклён, а потым і мы не вызвалілі астатніх. Што здарылася? Дзе ўсе? Той же самы позірк здзіўлены і заклапочаны на кожным твары. Вы бачылі багоў, якіх злавілі і збілі, падвешаных на як у папярэджванне. Ну, як у папярэджванне. Так, я зноў... Так, гэта было больш падобна на кашмар. Богі мертвыя. Як это? Лонглейв богоабуджаны. Так. Калі семеро насамрэч знікнуць, я буду готовы занять их месца. Раней бездань была адціснута назад сілай смяротных. У багоў гэта не атрымалася, але, магчыма, мы можам. Богі могі, яны не зацікаўлены ў мне, і я не зацікаўлена ў іх. Выглядае так, што быццам бы штосьці, што ўнутры мяне, з'яўляецца больш моцным, чым любы з іх. У любым выпадку, больш разумным. Окей, ладно. Ці гуляў я ў Firewatch? У мяне ёсць поўнае праходжанне на стріме. Так, один бог да розных персонажаў прыходзіў. Божества з мажества. Так. Не, ён прыходзіць, кожны свой прыходзіць. Я зараз вызваліў Амадзію, але толькі таму, што я ведаю Амадзію. Я мог бы сабраць сабе іншую. Але яны ўсе вар'яты, на мой погляд.
Яны ж па сутнасці поўнасцю сканцэнтраваны на бойцы паміж сабою, і гэта праблема. Таму яны нам па сутнасці не дапамога ніякая. Мне памяці хапае на ўсе заклёны, якія я ведаю. Мне не хапае памяці на ўсе заклёны. Давайте зараз 2 пункты ў памяць кінем. Таму што гэтых самых навыкаў зараз будзе значна больш. Я зараз павывучваю тое, што я не вывучыў. Так. Падняць труп. Я зараз паскончваецца літаральна ўсё. Гэта вывучыць, гэта вывучыць, гэта вывучыць. Гэта... Давайте і гэта вывучым. Угу. Так, ёсць. І глядзіце, у меня зараз заклёны яшчэ гэтай некраманты дадаліся, іх прям шмат. Вось гэтыя цэпі прям файная рэч, абавязкова. І мне падаецца... Я просто не упомнены вось гэты дотык. Ён на 2 метры толькі, ён вельмі блізка, я буду пазбегаць такой сітуацыі. Але гэта будзе... Гэта даволі файны заклён у сэнсе таго, што ён накладвае на ворага такі стан, што як калі яго спрабуюць палячыць, ён губляе здароўе. Гэта вельмі моцна само па сабе. Нечаканы выбух, калі вораг гарыць, можна яго падпаліць яшчэ раптоўна. Даволі файна. Поднять. Ага, инфекция. Ну, нават не ведаю. Вось гэта дасвіш, давайте яго. Чым менш здароўя, тым больш пашкоджанняў. Это мы можем на Фейна, напрыклад, накінуць, і яму будзе файна. На Фейна, о, на Фейна. Фейна, файна. Як ён? Іфана, на Іфана. Я ўсё блытаю, мне імёны іх блытаюцца паміж сабою. Вельмі падобнае. Вось, можем такое накласць на Іфана, і Іфан на яго звычайна нападаюць, так? І ён будзе атрымліваць сабе дадатковае пашкоджанне. Ну, у сэнсе, што ён будзе атакаваць больш. Гэта патрабуе 2. Вось так. Цэпі 1 усяго каштуе. Іх я перанесу вось сюды. Блин. Ёсць. Праецца усе заклёны я выцягнуў, так? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 12, 13, 14, 15. Вось яны мае 10, 13, 14, так, 11, 12, 13, 14, 15. Так, все на месцы. Нічога не забыў. Чат, давайте, я зараз заўважыў час. Нават узровень падымаць не буду. Я зараз спынюся, у мяне паабедаю, адпачну трохі, і я запушчу яшчэ адзін стрым, дзесьці праз гадзінку, можа трохі больш, па перакладу. Стрым па перакладу я нідзе захоўваць не буду, то бок, калі гэты стрым захаваецца на ютубе, то стрым па перакладу ён просто будзе вісець на твічы, пакуль ён не знікне. Бо гэта я просто буду сядзець, калупацца з перакладам, там, па сутнасці, ў управленні, там не тое, каб штосьці надзвычайнае, але калі вам цікава пасядзець са мной патыркаць, я буду сядзець некалькі гадзін перакладам займацца, выпраўленнямі займацца. Калі усе в управленні і тэксты вычытаю, то вярнуся да свайго мірагаловага, якога я пачынаў яшчэ, блин, у вясну. Вось, але мне хапае яшчэ чаго было рабіць. Вось, прыкладна такі расклад. Вас я перадаю далей. Жадаю вам добра адпачыць, калі вы адпачываеце. Таму што сёння выходны ў Польшы, напрыклад. Альбо добра папрацаваць, калі вы працуеце. Дарэчы, не, у Польшы не выходны. Гэта калі вы ўзялі на сёння выходны. Я выбачаюся, гэта па-рознаму можа быць. Я гляджу, хто ў нас ёсць, я нікога не бачу. Таму вам, на жаль, прыйдзецца
просто посидеть без нічого годинку. Ну, ось, там, може, праз годинку, а може трохи більше, я до вас вернуся. Але Watch 4 соб'єш, коли не підключається. Так? Ну, коли жадаєте, навідайте просто для підтримки Watch 4, і вам потрібно, по-моєму, усього 5 хвилин побути на стрімі, і вам його залічить 100%. Ось. Просто стрім повинен бути не менш за 5 хвилин. А, по-моєму, так. Стрім повинен бути не менш за 5 хвилин, каб вам, або не менш за півгодини. Блін, не пам'ятаю правила з Watch 4. Короче, стрім повинен бути не менш за повну довжиню, каб вам залічили його. Ось. А вже там, ніяк, може бути, від вас не залежить, можете просто зайти. Добренько. До побачення вам, бо нема куди закинуть. Побачимося хутко. Бувайте.